Вітаю, добрый дзень. Працягваем Алана Вейка. Зараз адразу давайте, а то гэтае меню трошки напружваючае. У нас будзе больш напружваючы гатэль зараз. Падзеі асноўныя. Мы зараз гуляем за Алана Вейка самого. У гульне два персонажы, і адзін з іх Алан Вейк, відавочна. І наша мэта зараз, мы знаходзімся ў гатэлі. Гатэль Ocean View. Наша галоўная мэта зараз гэта ўпісаць сябе ў гісторыю гэтага гатэля. У гатэлі была пастанова тэатральная, якая павінна была быць проста, по тыпу імітаваць культ. Скажем так, проста тэатральная пастанова, і ўсё павінна было быць добра. Але сапраўдныя культысты праніклі ў гэтую пастанову, і адбылося сапраўднае забойства. Вось такая гісторыя гатэля. Нашая мэта — упісаць сябе ў гэтую гісторыю, каб мы працягнулі гэтую гісторыю, змаглі прасунуцца далей. Такім чынам мы можам змяняць рэальнасць нашымі гісторыямі. І наша мэта... Мы не можам проста так узяць і напісаць любую лухту, якую пажадаем. Нам патрэбна, каб гэта мела сэнс. І нам патрэбна нейкім чынам трапіць у гэтую гісторыю. Гэтым мы будзем займацца зараз, літаральна ўвесь гатэль у нашым, так, большая частка гатэлю ў нашым доступе. Будзем яго пакрыху перамадыфікаваць і будзем пралазіць глыбей у яго. Вітаю, Арыгана, вітаю, Ескі гаспадар. Трэба пісаць у гісторыю з цэтрысаў. Я ж сказаў, павінна мець сэнс, разумееш? Это вельмі важны факт. Зараз невялічкі момант. Зайцатрусы заўсёды маюць сэнс. Складана не пагадзіцца. Так. Далей давайте глядзім. Як бачна, мы даследавалі большую частку гатэля. У нас сцэну... Мы зайшлі ў бальную залю, ballroom, я не ведаю, карацей, у залю, канцэртную залю, карацей, мясцовую. Пакой Зейна. У сэнсе пакой Зейна. Пакой Зейна быў 2-2, нешта там... Не 2-2-3, а 6-6-5. Цікава, чаму ён тут адзначаны ўвогуле. Так... так, не, ўсё нормально. Гэта на гэтым самым на ліфце і патрэбна туды трапляць. Што ў нас не аглядзелі мы? 205 пакой у нас агледжаны, 202 агледжаны, 219 таксама, які мы не спрабавалі. Мы 108 туды не змаглі трапіць на першым паверсе, таму што мы гісторыю не змянілі дастаткова. А што ў нашых думках ёсць? У нашым сцэнары? Бальную залю можна змяніць. Пакой праслухоўвання. Дайце бальную залю гэтую. Гэта асноўныя 4 месца, якія будуць. Я не бачу месца на дашцы яшчэ. У нас ёсць яшчэ дашка для гэтага? Не, у нас больш дашкі няма. У выніку гэтыя 4 месца і будуць уплываць на гісторыю. У нас ёсць толькі рытуал вось гэтага, тэатральны рытуал гэты. Вось, перад шоу, то бок яны падрыхтоўваюцца. Вось, у нас няма працягу гэтай гісторыі далей. Вітаем, Сінкер. Няма сукенкі, мы паспрабуем. Неяк без сукеначкі. Добра. Так, тут, у прынцыпе, ўсё падрыхтавана. Давайте яшчэ глядзім, можа, забарнае штосьці ёсць, і потым перапішам гэтае месца. Гэта месца нам не абавязкова, яно, як бы гульня нам не сказала сюды ісці, насамрэч нам патрэбна ў іншы пакой ісці. Але я ўжо змяню яго, таму што, мы, па-першае, ўжо тут. Там бы не. Перапісваем. Яны падрыхтоўваліся да свайго шоу. І у выніку... Ёсць у зале нешта важнае тады. The cult in the play was called the Cult of the Tree.
With their deer masks, they were the backwoods echo of the cult of the word's urban horror. Тут культ, які быў, якое шоу мы спрабавалі паставіць, гэта якраз такі культ дрэва, то бок гэта адрозніваецца ад культа слова. Трошкі іншая гісторыя. Гаспадар Драпка. Містер Скрэч, для тых, хто не ведае. Гаспадар Драпка, альбо я яго буду называць проста містер Скрэч, мне прасцей з такімі асабістымі назвамі, таму што калі іх... Ведаеце, чаму я карацей пакідаю гэты ангельскія назвы, калі гуляю? Таму што калі я гуляю і чытаю надпісы, кожны раз запамінаць для кожнага слова свае асабістыя, калі іх становіцца больш там па тыпу, чым 5, 6, 10, я пачынаю блытацца ў іх. І кожны раз напружуюся іх узгадваць. Там мне прасцей проста называць містер Скрэч, гэта містер Скрэч. Оверлап, гэта оверлап. Ну, я проста чытаю, як ён ёсць, і калі патрэбна, мне прасцей проста патлумачыць, што такое оверлап, чым кожны раз узгадваць слова, што ж яно значыць, што ж мы там прыдумалі. Ось, але гаспадар Драпка, ну, вельмі няблага. А вось, вайна за тое, як правільна перакласці спадара Скрэтча. Ну добра, гэтая зале насамрэч змена гэтая не той, каб шмат чаго прынесла. Просто дадала факта, які канкрэтна культ падрыхтоўваўся. Што ў мяне? Мне патрэбна у пакой праслухоўвання ось управа і да канца. Так? Гэтыя дзверы зачынены. Вітаю, Скаймарк. Мы зараз у пакой праслухоўвання ідзем. І ў гэтым пакоі мы можам яго перапісаць. Вітанкі, гэта ў кантролі быў у гатэлі Ocean View? Я, дарэчы, не памятаю. Я мог не дайсці да таго моманту ў кантролі, альбо проста забыцца ўжо, ці быў ён там. Мы зараз у гатэлі Ocean View, і ён нагадвае такі... Я забыўся, як называецца ў Амерыцы гэты, ну, будынак. Пачакайце, не, гэта... Выпусціце мяне назад. Я забыўся. У Амерыцы ёсць такой трохкутны будынак даволі вядомы. Можа быць на Таймс... Не на Таймс-сквер. Не памятаю, дзе ён там знаходзіцца ў іх. У кіно, звычайна, паказваюць. Вось ён прыкладна такі. Я не ўпэўнены, які ў кантролі. У кантролі такога я не памятаю. Там... я ўзгадаў пра які ты. Не, там у гэтым самым. У кантролі быў маленькі гатэль, як матэль такі, літаральна, можа, 1-2 паверхі. Тут жа здаравенны гатэль такі ў Нью-Йорку. Так, добра, перапісваем гэтае месца праслухоўвання. Яны падрыхтоўваліся да рытуала. Да шоу-рытуала. І тут можна атрымаць новую ідэю. Why set up a play in a hotel? Why this hotel? Because the rent is cheap? No. The Ocean View was perfect for this. It's said to be haunted. Dark stories about murder, death, suicide. Supposedly, an actual cult once performed an unspeakable ritual to summon something in the ballroom. Did we summon the same thing? Tapped into something horrifying? It seemed like it was part of the play, but it wasn't. Does that sound crazy? You don't want to ask me about crazy, kid. A haunted hotel. Yes. Вось. І гатэль з прывідамі. І вось зараз ёсць кавалак гісторыі, які можна дадаць, што гэты гатэль быў насамрэч меў гісторыю прывідаў, і мы можам насамрэч перапісваць гісторыю, у якой было нешта. Дайце-ка момант. Ёсць.
Добренько. Давайте гэты же пакой і перапішам адразу на прывідоў. Яны выконвалі нейкі рытуал прызыва, і рытуал прызыва канкрэтна хутчэй за ўсё прызыў цёмнай сутнасці. І нават у пакоі праслухоўвання гэта ўжо літаральна выглядае як пакой гэтага самага. Чакайце-ка, маскі засталіся тыя ж самыя. Проста гэта вельмі нагадвае культ слова. У любым выніку, мы перапісалі гэтае месца. І нам мае сэнс перапісаць яшчэ і залю. Альбо. Тут ёсць рэха нейкая, да якога мы не змаглі дабрацца. Давайте перайдзем, можа, на першы паверх. Я жадаю перад тым, як яны сказалі пра першы паверх, але мне цікава, як іншыя месцы выглядаюць таксама у гэтым варыянце. Мы гэтыя цені можам ігнараваць, у прынцыпе. Так, вось тут можна перайсці на першы паверх. І вось мы на першым паверсе, не пытайце, як гэта працуе. Так, это зачынена. А дзе тут яшчэ было? Вось яно кажа, што тут ёсць рэха нейкая. Мне цікава. Гэтыя цені ўвогуле нічога не могуць зрабіць нам. Так? Таму што я гэтых ценяў ужо забіваў некалькі разоў. Мне проста цікава, як гэта працуе. Па ідэі, яны павінны быць проста, ну, бяспечнымі. Так? Так. Перапісваем уваход у гатэль. Так, вось тут. Перапісваем на прывідоў. Уоу. Вось вам і рытуал. На Elder Kings 2 адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Заўтра будзем... Так, это не адчыняецца. Ну, не тое, каб нам дае штосьці гэтае перапісванне. Заўтра будзем вызначаць, у нас заўтра канец галасавання, будзем вызначаць, хто ў нас пераможца. А у нас зараз, што ў нас увогуле адбываецца ў галасаванні, дайце-ка зверну. У галасаванні зараз. Як перакладаць гульню на першым месцы? Гэта будзе стрым, я пакажу, скажем так, як з нуля пачаць перакладаць канкрэтна на прыкладзе Disco Elysium, але гэта, веда, можна выкарыстоўваць для любой гульні на Unity, насамрэч. Ну, амаль на любую будзе распаўсюджвацца. Могуць быць нюансы, але глобальна гэта так выглядае. Ну, я буду ў працэсе як бы рабіць быццам бы з нуля, нават буду паказваць, адкуль спампоўваць, што які прылады тлумачы трошкі, як яны працуюць, і гэта можна будзе спачатку, мы паспрабуем хаця бы там, можа быць, большую частку старонкі перакласці, бо я думаю, мы са шрифтамі доўга правозімся, я там паглядзім яшчэ. Як атрымаецца, Disco Elysium на другім месцы, сам Disco Elysium, у нас уже ёсць даволі, ну, на пару дняў назад выйшла новая версія, і там ёсць што паказаць. І адзінае, што зноў жа, мы перакладаем, змяняем дыялог за дыялогам і, скажем так, пакрыху толькі закрываем гульню. Мы насамрэч дзесьці, ну, вельмі невялікі адсотак апрацавалі ўжо. І гэта атрымліваецца так, што ў гульне зараз будзе, можа быць, на там шмат дыялогаў адзін трапіць той, які мы ўжо працавалі. Мы спрабуем працаваць з самага пачатку гульні, а я ўжо у сваім захаванні трошкі ў бок і даволі далёка забраўся. І атрымліваецца, будзем працягваць гісторыю там, дзе ёсць, але, можа быць, трапім на штосьці з дыялогаў, над якім мы і працавалі. Вось. Hollow Knight на третьем месцы 33 тысячи, на четвертом месцы Devil May Cry 5 31 тысяча і на пятым месцы Elder Kings 2. Гэта мод для Crusader Kings, які робіць сусвет з Elder Scrolls, то бок у выніку можна пагуляць там, ну, я думаю, усім знаёмы з Elder Scrolls, але для тых, хто забываецца, што ёсць назва ў серыі ўвогуле, то гэта там, дзе ёсць Skyrim, я думаю, гэта прасцей за ўсё патлумачыць. Мне складана ўявіць людзей, якія не чулі, з гульцоў, якія не чулі пра Skyrim, хаця бы чулі. Ось.
Так, давайте працягваць. А дзе было 4-е месца? Што за 4-е месца? Заля, уваход, апошняя сцэна. Але рытуал яны спрабавалі правесці ў гэтым самым. Я спадзяюся, вы ад мяне проста не адчэпіцеся. Але ж рытуал яны спрабавалі правесці ў іншым месцы, ў зале. Што калі мы перапішам гэта? Яно ўсё яшчэ завалена, і туды нельга трапіць. Нам гэта не падыдзе, нам трэба ісці ў гэта. Нам трэба ўсё ж такі ісці ў залю, там, дзе яны прызвалі гэта. Так, нам патрэбна увайсці ў 104-й пакой. Раз 104-й. О, блин, это все ж таки агрессивно. О, блин. А я могу добегчы просто до залі гэтай? Ён адчэпіцца ад мяне, не? Потому что мне не жадаю патроны просто так выкарыстоўваць ні на што. Добра, тады гэтую залю перапісваем на месца прызыва. Цудоўна яка? I recognize my writer's room on the stage. О, слово сила. Дайте-ка момент. Ой, слово. Так, адзначаю усе рэсурсы і кропкі інтарэсу на мапе Алана Вейка. Вау! Магічнае кішэнне пашырае інвентар Алана Вейка. Вау! І дадае яшчэ адзін зарад для ліхтарыка Алана. Першае. Усе бліжэйшыя рэсурсы. Это значна спрашчае даследаванне нашае. Інвентар карысна, але я магу прыярытызаваць усё ж такі. Рэха тут ёсць. Ёсць кантэйнеры, якія я не заўважыў. Ёсць... Магу ли я словы сілы такім чынам яшчэ вызначаць, а? Словы сілы таксама вызначылася на мапе. У выніку я як бы закрыў і гэта. А чмурэнна. Гэта вельмі моцная штука. Слово сілы, дарэчы, не той каб шмат. Ну, гэта вось канкрэтна гэтая штука вельмі моцная. Ну, то бок, гэта хочацца... Добра, што яшчэ яно адзначае месцы якраз такі словаў сілы. Мне яшчэ прасцей будзе знаходзіць словы сілы. Nice set you got here. What was the scene in this room? Well, this is what we call the writer's room. Яно месца гэта пакоем пісьменніка назвалі. Whilst God is asleep. The devil was our star role. I got a big-time celebrity to play him, and he was method acting the role to perfection. He never broke character, always wore the cult mask. His name was scratched out on the posters. And who was this mystery celebrity? Let me guess. Alan Wake? I wish I could tell you, but turns out there were masks upon masks. Whoever he really was, shit got weird when he was around. Some of the crew joked that we'd actually hired the devil to play himself. Mr. Scratch is the devil. He was born to play the role. Містер Скрэч. I had to agree with Casey on that. Глядзіце, якая справа. Яны нанялі нейкую селебрыці, знакамітасць,
а для таго, каб ён сыграў для іх роль д'ябла, які перапісвае гісторыю. Здагадайцеся, каго яны нанялі. Яны не ведалі, каго яны нанялі. Нават, спачатку па тыпу, не, гэта проста знакамітасць, а потым вызначылася, што гэтая знакамітасць, нешта там складана было нават ідэнтыфікаваць, хто гэта быў. Ён заўсёды насіў маску і паводзіў сябе рэальна, заўсёды граў вось гэтага персанажа, д'ябла, які сядзіць за гэтай машынкай і перапісвае рэальнасць. Вось, калі яны выконвалі рытуал. І справа ў тым, што ліхтарыкі, яны літаральна робяць як пакой гэтага самага пісьменніка, то бок у якім зараз Алан Вейк знаходзіцца. Дарэчы, што я расказваю, глядзіце. Вось гэта там, дзе зачынены Алан Вейк, ён не можа адсюль выбрацца. Нагадвае штосьці, так? Вось, і атрымліваецца, мы як бы, ён гэты д'ябал, там такая фраза прагучала, што яны нанялі д'ябла, быццам бы нанялі д'ябл для таго, каб ён сыграў роль самога сябе. І гэта быў містер Скрэч, яго нават імя было выкрасена з усіх постараў. Так што містер Скрэч якраз такі тут і быў і дапамагаў праводзіць рытуал. Але зараз у нас... Так, давайте-ка. Перад тым, як... Я могу просто кинуть туда. Не допомогло нечто. О, блин. Сколько вас тут? Давайте ухиляться. Мне потребно место для бойки. О, блин. Ау. Есть. Это было опошне? Это было опошне. Так, можна трошки подлячыцца з гэтым. Более суцішальныя. Добра. Перезарядиться. По ресурсах насамрэч не шмат у нас. Так, тут есть адзначаны контейнер яшчэ. У гэтым месцы. Я могу на дэмана гэтага на д'ябла пераключыць гэтае месца. Не вельмі хочацца, калі шчыра. Так, а гэтае месца чамусьці... Тут показаны контейнер, але чамусьці нічога няма. Мне патрэбна іншая гісторыя для гэтага. Падаецца, што так. Давайте пераключым зараз на гэты самы, на падрыхтоўку. Я спадзяюся, што на падрыхтоўцы можна будзе пасачыць. А ё-моё. Іх план. Так. Чаму у вас так шмат? Ну добра. Я ожидаю план. Так. Пакой праслухоўвання. Рытуал. Усё перанесена ў 202. Прэм'ера. Добра. Хоть бы водичкой запіў. Да не, нормально і так. Так, давайте тады. У гэтым пакоі чамусьці я не магу... Так, не то. Вось гэта не сапраўдныя цені. Яны не такія плотныя, і яны, хутчэй за ўсё, не могуць мне нашкодзіць. І то бок я зараз загубіў ресурсаў просто на іх. Таму што напужаўся. Так. З іншага боку, я вызваліў інвентар. Так? У мяне у інвентары раптоўна з'явілася месца. Усё, як я і планаваў. Разумееце? Дарэчы, інвентар пашырыць. Калі мы знойдзем наступнае такое слово, нам патрэбна будзе пашырыць інвентар. Вельмі карысна будзе. Чакайце-ка, а яно ўсё яшчэ адзначана тут, так? Я не магу забраць яго 2 разы, не? Не, не магу. Было бы дзіўна.
Так, кантэйнераў, дарэчы, ўсё яшчэ няма. То бок, гэта значыць, што кантэйнеры, хутчэй за ўсё, яны ў яшчэ іншай варыяцыі нейкай. Давайте вернемся яшчэ на... я не магу вярнуцца ўвогуле ў стандартны варыянт, я не магу прыбраць яго, так? Не магу сняць. Вернем яго ўвогуле, як ён быў у самым пачатку, пашукаем. The scene had changed. Это тени не сапраўдныя. Так? Вы же не сапраўдныя. Я просто не ожидаю на вас ресурсы кублять. Так, то бок я просто пахадзіў каля іх, ліхтарыкам асвяціў, і яны зніклі самі па сабе. Гэта не небяспечныя цені. Такіх можна ігнараваць. Містер Рэдкон, вось гэта вельмі, так, вельмі трапна. Мы рэдконім усё на ўсё. Так, добренька. Не тое. Мне патрэбны зноў сцэнар. Ну што, Д'ябла альбо не. Гэта, мне падаецца, мы ўсе кавалкі сабралі. Але мы ў самай дальняй частцы гэтага месца. І Д'ябл зрабіў тое, што Д'ябл робіць. Давайте перапісваем. This was dark. But the story had to be dark. Мне падаецца, ты рэальны. Не? Ты нерэальны. І гэта нерэальны, ён таксама развальваецца ў паветры. Гэта цені. Ну і што Д'ябл і зрабіў, ён забіў гэтых жа культыстаў. Сапраўднае забойства тут адбылося. Тоже ў выніку. Лісточак ёсць. My writing. Гэта не тое, што я напісаў. Mocking me. Ага, у гэтым пакоі ён нашкодзіць ёй. Гэта тое, што напісаў містер Скрэч. Нагадваю, ён змяняе тое, што... Ну, ён таксама мае здольнасць змяняць рэальнасць. Увогуле ён як бы містер Скрэч тэхнічна быў яшчэ ў першай частцы. Я не памятаю, ён узгадваўся ўвогуле или не. Альбо не, я просто не магу узгадаць гэтага. Справа ў тым, што ў першай частцы былі рэальна, сцэнарыі, у якіх былі перапісаны закрэсленыя нейкія варыянты і былі перапісаны на іншыя. Так, давайте захаваемся. Вось, і як бы тэхнічна гэта якраз такі ёсць, гэта містер Скрэч. Быў Зэйн, дакладна. Не, з Зэйнам пытанняў няма, ён гэты самы проста. Гэты. Так, давайте-ка. Вы ж не сапраўдныя, так? Вы не сапраўдныя. Вы не сапраўдныя. Вы не можете нічога нарабіць мне. Я зразумеў трошки, як працуе ў гэтай гульні, гэта ўсё ж такі. Калі ты забіваеш групу ворагаў, яны ў пачатку першым сустрэчы яны сапраўдныя, а потым яны пераўтвараюцца проста ў цені, якія ўсё яшчэ такія ж пужаючыя, але насамрэч не прадстаўляюць ніякай пагрозы. Зэйн быў дык вось, не наконт Зэйна, а наконт таго, што хтосьці быццам бы перапісваў гісторыю Алана Вейка. Вось, у першай частцы там таксама былі, ты знаходзіў свае старонкі, у якіх проста змяняліся нейкія кавалкі. I didn't have the key. У мяне няма ключа ад 209-го пакою. Блин, цікава, дзе яго шукаць-то тады. Але зноў жа, у мяне зараз адзначаны тады... Дайце-ка мне паведамленні перашкаджаюць трошки. У мяне ёсць адзначэнне ўсіх месц інтарэса. Я спадзяюся, гэта мне дапаможа. Зараз. Так. Паведамленні прыбіраю. Вітаю, Рудзю. Дарэчы, наконт павітацца. Я не ўпэўнены, Мегабазерскі, мне падаецца, я з табой не павітаўся. Я магу памыляцца. Так, месца інтарэсу у нас зараз адзначаны, так? Ага, і ўсё, атрымліваецца, як бы ўсе месцы інтарэса я ўжо сабраў. Рэха якой ёсць? Пачакайце-ка, пакой 665, так? Давайте пойдем назад у пакой 665, там рэха ёсць нейкая. Я не ўпэўнены, што яно нам абавязковае, як бы. Давайте сходим у пакой 665 зноў.
Ну, да яго, як мінімум, падымемся. О, блин, тени. Отшепитесь. Культиста уже позабивали тут паусюлю. Вось, зноў жа, мы перапісалі гэты гатэль, і культисты тут мёртвыя ўжо ў выніку. Это нешта выбралося. У дадатку быў цёмны Алан. У дадатку, у сэнсе ў American Nightmare, так? Таму што я ў яго не гуляў. Калі мы застаемся на гэтым паверсе, ёсць яшчэ штосьці цікавае? Так, у нас ёсць заля, вось гэта... Не, ўсё на першым паверсе тады атрымліваецца, не? Зараз яшчэ раз. Сцэнар. Заля, уваход, пакой праслухоўвання і апошняя сцэна. Пакой праслухоўвання, мне падаецца, на гэтым паверсе, на якім мы знаходзімся. Так? Так, ён на гэтым паверсе. Давайте яго праверым ужо тады. Эй, ты. Ты реально, я ведаю. Такое прослухоўванне. Калі яго перапісаць, што атрымаецца? Блин, набоі пакрыху скончваюцца. Так, перапісваем яго. Перапісваем яго на Д'ябла. The scene had changed. Але гэта не тое, каб шмат чаго змяняе. Дарэчы, пачакайце-ка, я на Д'ябла перапісаў, а кантэйнеры там так і не з'явіліся. О. This was not the ritual murder site I was looking for. This had just been an appetizer before the main course. Включаю мне I needed ад to гэтага не find дае. a key. Ты несапраўдны. Вы таксама несапраўдныя. Адчапіцеся. Вы несапраўдныя. Ты таксама несапраўдны. І ты. Кантэйнеры просто адзначаны на мапе. І ў нас усе варыянты падзей ужо ёсць. Я не разумею, якім чынам тут павінны з'явіцца кантэйнеры. А, пачакайце-ка, вось гэта кантэйнер ёсць. Ну добра, ладно. Адзін кантэйнер ёсць. Дзіўна. Не разумею тады, як гэта працуе. Гэты кантэйнер сабралі, добра. Ну, хоць штосьці. Ну і тут жа няма ні халеры, правильно? І мы ўжо ва ўсіх варыянтах іншых паглядзелі гэта. Дзіўненька. Так, што ў нас па набоях? Дубальтоўка ёсць яшчэ трошкі. Ну і рэвальвер. Давайте дубальтоўку возьмем. Нам патрэбна на першы паверх зараз. І у нас ёсць уваход, і засталася апошняя сцэна, якую мы ў іншых варыянтах падзей аніяк не маглі атрымаць. Ну, мы не маглі туды зайсці. Так, на ўваход зараз адразу. Вы несапраўдныя. Ты несапраўдны. І ты несапраўдны. Адчапіцеся. Так, я жадаў яшчэ рэха праверыць. Раз уж мы тут на ўваходзе, магу я падняцца наверх зараз, калі ласка? Да пакоя 665. Там рэха ёсць, якое я не падабраў, я вось не ўпэўнены, што я там так пра... Ну, альбо яно не адзначылася мне на мапе, што я яго сабраў. Яно павінна быць тут. І я яго сабраў... Не, я яго сабраў, гэта 100%. Я вось так яшчэ выбягаў і праглядаў яго. Вось адсюль. Ну. Гульня, што ты мяне падманваеш? Зараз зменім уваход на Д'ябла і паглядзім, як ён будзе выглядаць.
то зміниться. Вы не сапраўдныя. Ты, магчыма, сапраўдны. Не, не сапраўдны. Амаль рэалістычна было. Амаль упэўніў. Так, добра. Д'ябл. Поехали. The devil's path up the staircase was draped in blood. Ну, ось оно. Повністю проход. Там то, що було зачинено, вже зараз доступно. Мені подається, зараз буде значно більше ворогів, тому заховаємося. Так, у нас. Можем подняться вверх. И опошняя сцена, 108 покой. Скорее перепишу. І не сапраўдна. Оп. А вось вы сапраўдныя, хутчэй за ўсё. Два з вас сапраўдныя. Ты где там? Так, минус. The shadows melted away. I was alone. For О, now. скриночка. Угу. Мы можем подняться вверх по лестнице этой. Альбо проверить опошнюю сцену. Опошняя сцена с дьяволом. Что коли я изменю? I changed the story. And with that, the dark place changed. Я чую, як нехто ходить. Ти сапраўдна. Не. Вельмі, вельмі правдопадобныя яны сталі. The devil walked through the hotel, dragging the whole place to hell with him. Мне цікава, тут азначана вось гэтае месца 108. Што гэта у нас? Таблічкі, калашка не бентежыць. Я не магу зайсці ў 108 пакой. Каб яго трапіць, хутчэй за ўсё мне прыйдзецца прайсці нейкім іншым шляхам. Ну ўжо, я не знайшоў ключэй ад гэтага самага. Вось гэта мяне бентежыць. Ёсць пакой, у якім хаваецца шэрыф, так? Там ён напівае, так? І я не ведаю, як у яго трапіць. Я альбо... Ну я ж не буду трапляць у гэты гатэль пазней, я і так ужо яго даследаваў усяго. На Нір Аўтомат адпраўляецца 9500. Дзякуй вялікі. Вы не сапраўдныя. Не веру. Не, не сапраўдныя. Не. Можете не падманваць мяне. Это звычайны фінскі гатэль. Усё ў парадку. Вітаю цябе, Цмок. Так, і зараз можам падняцца ўверх. І як звычайна мы пойдзем уверх і трапім куды-небудзь уніз. Я так правильно разумею. Звычайная логіка фінскіх гатэляў. Правильно. Оп, мне падаецца тут рэха. I felt the presence of a new idea here. Тут быццам бы ёсць новая ідэя. Mr. Scratch
if that's who the actor playing the devil was, had stayed in the hotel. Asking around at reception got me a room number. 666. He had requested that room specifically. The devil had a sense of humor. Or he really didn't. It was funny either way. According to the director, the actor hadn't mingled with the rest of the cast. He had only come out for the play. And always in character. Містер Скретч узяў сабе пакой нумар 666. Хто бы мог падумаць, так? Ён ніколі не выходзіў... так, пакоі. Блин, можна ліхтарик... Блин, з ліхтариком не бачно, без ліхтарика не бачно. Так. Я... Что там? 666 тут, 679. Ну, 6... Карацей, туды направо мне патрэбна, але ёсць яшчэ пакоі 654. Няма пакоя 665. Чаму так? Дзе пакой 665? Гэта проста лічба ўжо узгадваецца некалькі разоў. 653. Так, добра. У мяне ёсць план гэтага паверха? У мяне няма плана гэтага паверха. Мне прыйдзецца яго вочкамі даглядаць. 654. 653. 656. Гэта ўсё зачынена. 658, 660, усё зачынена. Банальны д'ябал, ну. Д'ябал таксама можа быць банальным. — 662. Давайте з іншага боку паглядзім яшчэ. Што-небудзь ёсць цікавае? Не, яны проста паўтараючыся калідоры. Таксама ўсё зачынена. 672. Тут же няма ні халеры, правильно? Няма ні халеры. 665 прыбіральна. Не, гэта лічба, якая таксама ўсплывае ў гульні і даволі актыўна. І вось канкрэтна нумара 665 тут просто няма. Ёсць 667. І ёсць 664. Калі б ён быў, то ён быў бы вось тут. Ось, літаральна тут. Я бы, можа, нават стрэльнуў бы ў сцяну, але яна не выглядае, як быццам бы я магу яе прабіць. Давайте стрэльну. А? Ладно, когда? Так. Добре, номер 666. Scratch had been here. I could Scratch был sense his тут. presence lingering in the room. I was about to have another killer idea. Okay, let's talk about the murder victim. The lady who was killed in the climax of the play. The leading lady. Oh, it was an honor to get to work. Только не говорите, что это Элис. A grand dame for sure. She went back a long time. Kept insisting she had seen the long-lost original script of the play. She'd been with this mysterious writer, his muse. That was her role in the play. The muse. She was staying in room 108, where the murder happened. The set of the final scene, right. The devil comes, an unstoppable force crashing through the hotel through each scene, executed with devastating mastery, and all leading up to him meeting his muse. It turns out he knew her. He'd only joined the play to get to her. To murder her. О, не, отчепися. Отчепися. Бежим назад.
Справа. О, тени, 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 очепіться. Оп. The dark presence had come for me. Drawn to the story I was writing as it grew darker. На психонавтов других отправляется 900. Дякую, велике. Так. Карацей, глядзіце, якая справа. Чалавек, які быў у гатэлі, як бы, скажем так, містер Скрэч падрыхтаваў усю сцэну і далучыўся да гэтага рытуала толькі дзеля таго, каб дабрацца да пэўнага чалавека. І гэты пэўны чалавек хутчэй за ўсё, гэта не гаворыцца. Але гэта падобна на тое, што гэта была Эліс, то бок жонка Алана Вейка. І містер Скрэч у выніку дабраўся да яе і забіў яе ў гэтай гісторыі. Вось, чаму Алан Вейк не вельмі шчаслівы, як вы разумееце. Так. Трэба падлячыцца. Более суцяшальнае. Месца ў інвентары трошкі ўжо, ну, канкрэтна адна штука займае да халеры месца, і яна поўнасцю амаль заняла ўсяго яго. Але я бы яе дубальтоўка вельмі моцная рэч, я не буду яе выкідваць. Навошта яму гэта трэба? Каб звесці з глузду проста Алана Вейка. Ну, зламаць яго. Ось і ўсё. Ну і тым больш, што яна выбралася, яго жонка выбралася з цёмнай прысутнасці. Алан Вейк у выніку як бы выкінуў сваю жонку з цёмнай, ну, не ад цёмнай прысутнасці, ад цёмнага месца, але сам у яго трапіў. То бок ён як быццам бы замяніў яе на сябе. Ну, і наколькі я памятаю падзеі першай часткі. Ось. А типу ён нахвараваў сабою, каб выратаваць яе. У выніку не вельмі атрымалася, як вы бачыце. Што мне ёсць? У мяне ёсць ад першага пакою у мяне ёсць ключы, а я неяк не скарыстаўся імі. The muse was the murder victim. The final scene took place in room 108. Я зараз магу тады ў 101 пакой схадзіць. І несапраўдна, я не веру. І таксама несапраўдна. Можеш зникаць. Давай. 101. Ключик. Можа быць, я вось гэта і прапусціў. I needed to find the muse, the murder victim. Room Добре, яшчэ 108. прадбачанне. Маски. Оп. Що у нас тут? Не забіць, а выкарыстоўваць. Ну, як бы ён ёй... блин, я не магу. Чаму я не магу карыстацца? Так, у мяне... давайте штосьці пакладзем у гэтую самую скрыню. У нас месца скончваецца. О, флэрган, дарэчы. Не. Усё нормально, зараз перазарадзім яго. Оп. І вось якраз на яго апошні... Усё роўна не лазіць. Аж ты халера. Што ж ты будзеш рабіць? Ну так, тройка толькі. Халера. Што мне, блин, павыкладваць? Мне шкада, гэта флэрган, гэта моцная штука. Трэба чагосьці пазбавіцца. Я бы, можа, пазбавіўся бы ад здаравенай аптэчкі. Я іх бы склаў тут дзесьці. Дзе там шубокс гэта? Так. Наадварот, это адсюль перакласці.
Вы не сапраўдныя. Вы не сапраўдныя. Ёсць. І ты не сапраўдны. Ну, лут. Вы разумееце. Побачыў лут, не магу спыніцца. Блин, не халеры мне флэргана далі. 10. Праблема ў тым, што я магу карыстацца ім толькі один раз, ну, як бы потым на перазарадку. Ён моцны, капец. Але 10 гэта нешта перабор. О, і тут яшчэ зараз будзе лут. Ну, дзякуй Богу. Складана быць блутагоблінам. І атрымліваецца, гэты пакой мы як бы пачысцілі, і ў ім няма ніякага пераходу. Я спадзяваўся, што я тут знайду штосьці, што можа дапаможа мне трапіць да таго шэрыфа. Бо ён там зачынены. Блин, набояў да халеры, усяго да халеры. Добра, што набоі для рэвальвера складваюцца ў адну ячэйку заўсёды. Вось гэта цудоўна. Давайте флэйрганом просто у наглую будем карыстацца, таму што яго занадта шмат. Яго толькі па 3 у одну коробку ўлазіць. У нас зараз десятак, у нас занято да халеры ячэек, просто так. А як мне трапіць у 108 гэта? Ну, я ж не могу просто так увайсці, так? А, вось, конец, клаймакс. Давайте пройдемся по... Блин, не то место. Давайте пройдемся по іншым месцам, таксама конец, як бы, падзей. Перапішам гісторыю там. Я жадаю побачыць. Таму што мне хочацца агледзець яшчэ некалькі пакояў, якія зачынены інакш. Пісьменнік пераконвае ворагаў, што яны несапраўдныя. І гэта ж працуе. Глядзіце, якая справа яшчэ. Ну, наконт выкарыстаць. Мы зараз... Мы гуляем за праекцыю Алана Вейка. То бок, вось гэта вось гэта сапраўдны Алан Вейк. Вось гэта. Ну, альбо гэта думкі Алана Вейка. Неважна, карацей. Ёсць Алан Вейк, які сядзіць у пакоі. Той Алан Вейк, які ходзіць тут, гэта не сапраўдны Алан Вейк. Гэта яго праекцыя праз гісторыю. Ён піша гісторыю аб тым, як быццам бы ён, Алан Вейк, ходзіць па вось Нью-Йорку. І цёмная прысутнасць, цёмнае месца, яно змяняе гэтую гісторыю проста, ў кашмар ператварае. Так што, ў прынцыпе... Ой, так, дайсці сюды. Так што Алан Вейк, у прынцыпе, увесь гэты час проста сядзіць за машынкай і проста набірае тэкст. Freaking gumshoe dick asking too many freaking questions. Not letting us proper police take care of it. This is our chance to make the powers that be happy. We'll be set for life. Part of the inner circle. Well, amen to that, partner. I like it. And so the fraternity, the club, the word. Our dear friends with many names. The way I see it, it was a lone nut job. A junkie out of his mind on some fancy new designer drug. Open and shut case. All we gotta do now is dump the evidence from room 108 in the usual place in the alley. Гэта ўжо пасля падзей, і гэта ўжо паліцыя прыехала на месца. Але сярод паліцыі былі таксама культысты, якія даследаваннем займаліся. Як вы разумееце, яны спрабуюць схаваць некаторыя ўлікі. Кантэйнеры мне зараз не карысна ачыняць, мне няма чаго пакласці, блин, увогуле куды-небудзь. Уніку мне вось кавалак гісторыі, якога не хапала. Давайте перад тым, як пайти у 108, агледзім яшчэ рэшту месцаў. Не, вы не сапраўдныя. Ачапіцеся. Так. Вы у нас не сапраўдныя. Так, гэта у нас у 108 прыведзе. Давайте на другі паверх. Бо 108 дакладна будзе канец гісторыі. Ну, на мой погляд, ніяк па-іншаму не можа быць.
Яна не спрабуе яго забіць. Ну, яна спрабуе перашкодзіць яму выбрацца. Разумееце? Вялікая розніца. Ну, карацей, глядзіце. Тое, што на нас цені нападаюць, калі нас забіваюць, мы вяртаемся ў пакой. Гэта перашкаджае, гэта як мінімум запавольвае нас. Ну, гэта не спыняе Алана Вейка, але дае яму ну, прымушае яго зноў як бы перапісаць гісторыю па-іншаму, і гэта запавольвае яго. Такім чынам, забіваючы Алана Вейка, яго праекцыю, цёмная прысутнасць утрымлівае Алана Вейка ўнутры сваёй гісторыі. А, вы пра першую частку? Ну, з першай часткай там яшчэ ён жа як бы, ну, першую частку я дрэнна памятаю, я не магу спрашацца тут вогуле. Вось, мне падаецца, ну, я ў гэтым дыялоге не магу удзельнічаць нармальна, таму што я проста дрэнна памятаю першую частку, гэта было занадта даўно. Перапісваем гэты кавалак таксама на апошнюю частку, ужо пасля таго, як прыбыла паліцыя. Ёсць нешта карыснае. Сляды. Так. Месца забойства адзначанае, ну тут нічога такога няма, я не бачу. Сляды вядуць куды-небудзь? У карыснае месца нейкае. Не, гэтая частка ўсё яшчэ знаходзіцца ў кантролі гэтага гэтай гісторыі. Ты не сапраўдны. Ты ж не сапраўдны? Ты не сапраўдны. І вы таксама не сапраўдныя. Не патрэбна нічога дадатковага ўжываць. Так. Ты збіраешся знікаць, не? Малайчынка. Так, паліцыя. Паліцыя вось тут, у гэтай зале. І вось ты яшчэ застаўся. Давай, знікай. Мне патронаў шкада. Мне набой не бясконцы. Так, добра. Тут можна... Што? The dirty cops would make sure none of this would be traced back to their diabolical masters hiding in the dark. Яны прыбралі ўсе неабходныя ўлікі і ў выніку, ну, малайчынкі, карацей, гэта мудакі копы. І ўсё роўна, дарэчы, ўсё роўна кантэйнеры я тут не бачу. Ён чамусьці адзначаны тут на мапе, але ні ў водным варыянце падзей ніякага кантэйнера тут няма. Я не разумею, як гэта працуе. Ну, добра. У нас, у прынцыпе, застаецца толькі вярнуцца ў гэты... Ну, карацей, бяром і ідзем да канца ўжо. Знікайце. І ти так само. Ты ж зник? Блин, яшчэ один застаўся. Давай, знікайце. Я просто не жадаю, блин, ходить, когда за мной тут тени ползаются. Почакайте-ка, а таким чынам мы закрываем выход себе. Можно мне вернуть, калі ласка, мою реальность? Я ж так не выберуся. О, блин. Тады у залю заходим. Перапісваем на... Не ведаю. Давайте на дьябла, няхай будзе дьябл. И просто выбегаем отсюда.
Нахрен вас. Идите нахрен. Нахрен идите. Я не разумею, чаму я ключа не знайшоў ад гэтага шэрыфа, потому што павінен быў быць ключ у мяне ў руках ужо. Але нешта не атрымліваецца. Ну ладно. Так, давайте, вы там паведамленні накідалі. Я разумею, што вы абмяркоўваеце першую частку, але мне таксама цікава. Так. Это... Окей, музычка грае ў гульне. Так, бабка ёсць цемра, яна такое ж увасабленне цемры, як і скрэч, было ейнае ўвасабленне. Так, шчыра тут таксама нешта не злучаецца. Калі ён дапіша кнігу, ён выберацца з-пад возера ці як. То бок, калі ён нешта піша, гэта адбываецца ў рэчаіснасці. І так і не. Глядзі, якая справа. Ну, у цемры ёсць шмат, скажем так, здольнасцяў, таксама сваіх. Яна перапісвае, можа рабіць у гісторыі нечаканыя павароты, па тыпу ён выбраўся, але не выбраўся. Вось такое. То бок яна можа перамешваць гэту рэальнасць. Але Алан Вейк у той жа момант ён спрабуе пісаць кнігі. Ён напісаў мільён кніг. Ну вось, давайте просто на гэтым спынімся. Алан напісаў да галеры сцэнарыяў ужо свайго варыянта, як ён выбіраецца. Просто кожны раз яны абламваюцца аб тое, што ён не можа знайсці нейкую камбінацыю, якая зламае цемру. Ён спрабуе ну, рэальна проста перабраць усе варыянты. Адзінае, што яшчэ яму перашкаджае, цемра яшчэ забірае ў яго памяць час ад часу. І ён не памятае, што ён пісаў. У выніку ён напісаў нейкую сваю гісторыю і зноў спрабуе паўтарыць гісторыю, не ведаючы, што ён ужо, можа быць, яе спрабаваў. Такім чынам, цемра трымае яго ў бясконцым, ну, кальцэ такім. Ён не можа за яго выбрацца. Ён піша гісторыю, цемра яго неяк падманывае, ламае, сцірае яму памяць і зноў паўтараецца гісторыя па новай. Але цемра гэта робіць толькі тады, калі яна выкарыстоўвае цёмную прысутнасць для забойства, скажем так, Алана. То бок, калі цёмная прысутнасць забіраецца ад Алана, то ён губляе памяць. Зараз у гэтай формуле ўсё ідэальнае для цемры. Нешта змянілася. Алан чамусьці запомніў свой папярэдні цыкл. І гэта можа дазволіць яму, ну, накапіць веды, скажем так, для таго, каб выбрацца адсюль. На гэта ён зараз і спадзяецца. Але зноў жа ён не ведае, якая гісторыя можа яго прывесці. І ён не можа напісаць любую лухту, якую ён пажадае. Ён павінен напісаць тую гісторыю, якая мае сэнс, і ён толькі пакрыху можа яе разварочваць. То бок, ён даведваецца нешта, павінна быць ад... Ён бярэ кавалкі цемры, і выкарыстоўваю ў сваіх гісторыях, таму што цемра як бы рэальнасць ў гэты момант. І калі ёсць нейкая гісторыя пра гатэль, напрыклад, што ў ім было нейкі, ну, насамрэч прызыў, нейкі цёмны рытуал, ён далей, ён разварочвае гэтую гісторыю, пакрыху, ну, развівае яе і шукае нейкія вось адхіленні ў гэтай гісторыі, каб уйсці ў пэўную плынь. Вось, то бок яму прыходзіцца як бы, ну, гандляваць з цемрай, каб знайсці патрэбны выхад. І гэта адбываецца ў рэальнасці, наконт таго, што адбываецца ў рэальнасці, Цмок. Гэта самае складанае пытанне, па-мойму, і першага, і другога Алана Вейка. Што рэальнасць тут, а што не, гэта проста бясконцая праблема. Ось, тут я бы ўжо ўвогуле... Я бы не здаваўся гэтым пытаннем, калі шчыра. Таму што ў яго няма адказ нармальна. Кантэйнеры схавалі за цатрусы. Блін, вось зараз мы ведаем, у чым праблема. Але ты адмовіўся дадаваць іх у гісторыю. Ну, вы бачыце, без... Я думаў, што без зайцатрусаў будзе лепей. Наконт цені хочуць нас забіць. Ну, я вяртаюся толькі да варыянта другой часткі. Тут, ну, нармальна. Першую я дрэнна памятаю проста. Так. А, не, пачакайце, 108 у іншым месцы. Куды я? Што спрабуе дасягнуць Алан? Выбрацца. Яму без розніцы, дапіша ён кнігу альбо не. Ён жадае з-за таго, што яго гісторыі наслаіваюцца на рэальнасць, то бок ён можа... Яго гісторыі, скажам так, падштурхоўваюць рэальнасць, альбо замяняюць некаторыя кавалкі рэальнасці, і калі дастаткова моцна накаціць як бы вось гэтых версій падзей сваёй, ён можа змяніць рэальнасць, каб яна рэальна стала такой, якой ён жадае. Вось, і што Алан спрабуе ўвесь гэты час
ён спрабуе гэты самы якраз таки выбрацца. Кнігу дапіша, ён напісаў ужо шмат кніг, ён атрымліваецца нават зараз у гэтай другой частцы ён напісаў 2 кнігі. Ініцыяцыю, у якую мы зараз гуляем кнігу ініцыяцыю, як бы яна быццам бы існуе, але яшчэ быццам бы не скончана, там складана, карацей, гэта што было раней, што пазней, тут яно не ўзаемазвязана. І ёсць кніга вяртання. Вось, і ён кнігу вяртання, у яе праходзіць якраз такі сага, і гэта 2 паралельныя кнігі. Вось, ну, як бы у нас у гульні атрымліваецца, яны так расказваюцца паралельна. У першай ўсё тыпу адбывалася ў сапраўдным свеце. Там у першай адбывалася ўсё на мяжы цёмнага месца. То бок усё як бы рэальны сусвет, на які накатвае хвалямі цёмнае месца. Цёмнае месца можа прасочвацца ў рэальны сусвет, яно можа ўплываць на рэальны сусвет. Яно абмежавана сваімі правіламі, зноў жа сваімі жа ўнутранымі правіламі абмежавана, і можа ўплываць на асяроддзе навокал. То бок, ну, цёмнае месца у першай частцы напалову рэальнае месца, рэальны сусвет і адначасова наслоены на яго цёмнае месца. Вось, нічога тут нереальнасць, гэта гульня. Блін, усё, ладно, разабраліся. Всё, пытанне закрыта, можна разыходзіцца, усё нармальна. Так, давайте перапісваем гэтую фінальную сцэну. У нас апошняя частка забойства. І калі атрымліваецца правільна, то д'ябал, то бок містер Скрэч, забіў жонку тут. Ну, Алана Вейка, калі я правільна разумею гісторыю. Але гэта дакладна не гаворыцца. Калі Алан Вейк будзе дастаткова напужаны, то ён можа ўпісаць сам сваю жонку ў гэтую гісторыю. То дрэнна. Я надеюсь, что не упишем. Вось оно. А что тут водою залило? У сенсі тут водою залило. Бойся потонулой леди. Ох ты ж, блин. Вось гэты эффект. Можна паўтарыць, калі ласка, не? Я жадаю гэта яшчэ раз паглядзець. Разумець, як гэта працуе, ну так наплывае. Так, дайте-ка. В общем, у реальности обед, а у рельефа раніца. Какая реальность больше реальная? Ну, дайте поглядим. У мяне час гарбаты. У вас час гарбаты зараз? Мы траплялі пад возера толькі ў дадатку. Дык пакой пісьменніка гэта ж таксама частка цёмнай глядзі, гэта не нейкая мяжа, гэта па тыпу уяві сабе акіян, ну гэта літаральна гульня выкарыстоўвае гэта, так? І ты на беразе. І у які момант ты лічышся ў акіяне, а які момант ты на беразе? Там, дзе хваля, там, ну, самае крайняе месца, гэта туды, куды можа дабрацца хваля. Вось уяві сабе, ўсё месца, куды вада можа дабрацца, гэта ўсё самы краішы края, гэта акіян пачынаецца, альбо не. Вось. Альбо тое самае месца, дзе акіян можа далей заўсёды ісці. Альбо тое месца, там, дзе ты не можаш стаяць ужо, а патрэбна плыць. Гэта акіян пачынаецца. І вось увесь гэты прамежак і ёсць як бы падзея Алана Вейка. Там, дзе ёсць рэальнасць, і ты стаіш на пяску на беразе, і ў пэўны момант цябе нахлёстае хваляй, і ты ўжо знаходзішся як бы ў вадзе. А потым яна зноў адыходзіць і зноў нахлывае. І пры гэтым можа, з цягам часу яна можа ўсё далей адыходзіць вада, альбо поўнасцю закрываць гэтае месца. Прылівы і адлівы, разумееш? Вось такая логіка, такую логіку выкарыстоўвае гульня, яна лепш за ўсё тлумачыць алегорыя, скажем так, якая дапамагае зразумець, што адбываецца. І рэальнасць цёмнай рэальнасці, яна наслаиваецца на наш рэальны сусвет такім жа чынам, як вада наслаиваецца на пясок. Разумееш, у чым сэнс? Ты помні на сваім параўнанні, бо ты аперыруеш ужо нейкай старажытна-грэцкай філасофіяй. Я выкарыстоўваю тэрміналогію гульні, таму што гэта ўся тэрміналогія прыдуманая, як Арыгана дакладніла, гэта ўсё нерэальна, так? А давайте зараз канцэнтруемся канкрэтна на сцэне. Сцэна крутая, мне падаецца, зараз яшчэ штосьці нам накідаюць. Паглядзім, што сюжэтна у нас будзе. Окей. Што? Так, не, давайте... Что там? Ён нашкодзіць ёй. Ён зловіць яе. Яго гісторыя забівае яе.
Гэта рытуал. Гісторыя is called his story and her story does not this. This is a ritual. Што? У рухе, у гэтым пакоі, ён нашкодзіць ёй. У яе, ён злоўлены яго, гэта такі рытуал, які будзе праведзены, гэта гісторыя скончваецца. Твае сябры сустрэнуцца з ім, калі цябе ўжо не будзе. Акеан, сава і алень адлюстраваліся ў рухе ў гэтым пакоі. Ён нашкодзіць ёй, зловіць у сваю гісторыю. Там яшчэ праскоквае такія фразы. Так. Згублен на беразе паміж лесам і акеанам. Сава і алень зноў. Уявіць сабе, вы сядзеў чалавек, яму патрэбна, яны ж усе унікальныя, яны не проста такія, паўтараючыся поўнасцю, яны трошкі адрознююцца. Сядзеў чэл і, карацей, трошкі розным шрифтом набіраў вось гэта ўсё. Альбо маляваў увогуле. Уявіць сабе, вось твая праца на запомніць вось гэтыя ўсе старонкі, каб яны былі на ўваходзе вось так напісаны. Разумееце? Круто якая. Так. Згублены на березе паміж лесам і акеанам. Аса і алень. Сава і алень. І адлюстраваны ў рухе. У яго пакоі ён нашкодзіць ёй. У ёй ён зловіць яго гісторыю, скончыцца. Яго гісторыя не. Гэта рытуал, які правядзе цябе далей. Твае сябры сустрэнуцца з ім, калі цябе не будзе. Каб вы разумелі. Это было место забойства. Под телом ёсць нешта запіс нейкі. Там пластинка была, і вось оно цела. Another step. Somehow I was closer to home, closer than ever before. It's you again, the FBI agent, Saga Anderson. I'm closer now. I can feel it. You helped me get closer to escaping. Wake? Are I still trapped? The clicker. We can... You know about the clicker. It can help us. I destroyed the dark presence with it last time. You can help. You can find it. You must find it. I can get it to you. I have to understand. Did you write the story? Alice is in danger. I have to stop Scratch. I have to find Return. I need to get back to my apartment. I'm writing a story to get through. Initiation. It's the only way. The story. You can do that. You can write out... It lasted only for a moment, like two planets passing in orbit. Saga Anderson was helping me go deeper, closer to escape, somehow. I had to trust her. Parliament Tower. I had to get back to my apartment, my study. I had to find the manuscript of Return. Наконт вось гэтых перасячэнняў, там, дзе яны могуць размаўляць, Сага і Алан, наколькі я разумею зараз, увогуле, з таго, што, зноў жа, для яго, ён у іншым, як бы, у яго сусвет, у ідэале потым сабраць па кавалках, пераглядзець свае ж запісы, і паглядзець, як, што кажа Сага са свайго боку, і што кажа Алан Вейк са свайго боку. Бо мне падаецца,
падзеі сагі адбываюцца пасля падзей Алана Вейка, то бок Алан Вейк зараз вельмі далёка за яшчэ межамі. Той момант, калі ён выбіраецца як бы ў рэальны сусвет, гэта значна пазней да таго моманту, як ну вось зараз мы гуляем. Я думаю, так гэта будзе праз пару яшчэ момантаў у Алана Вейка, то бок вельмі далёка да таго моманту, як яго цела, скажем так, выбіраецца. Альбо гэтыя моманты ўвогуле пераблытаны ў часе. І сага ў розныя моманты атрымлівае не тую інфармацыю, якая ей патрэбна. Па тыпу цёмная рэальнасць падсоўвае ёй не тыя варыянты, скажем так, падзей, не ў тым парадку, што яна робіць неправільныя вывады, ну, з гэтага, яна прымае неправільнае рашэнне ў выніку. Было бы няблага потым паглядзець на гэта, проста супаставіць, што кажа сага, што кажа Алан Вейк. Колькі гульня была ў распрацоўцы, не маю ўяўлення. Падаецца, што дзіцячыя малюнкі ў гульне маляваў Сэм Лейк. Мая павага яму. Цемры, відаць, было патрэбнае сапраўды існуючае ў рэчаіснасці цела. Калі цені заб'юць Алана, цемра зможа апантаць яго цела? Я адкуль ведаю, я толькі ў дадатак гуляў. Ідзіце вікі чытаць відэа з тлумачэннямі сюжэта, тэорыямі глядзець. Цемра забівае Алана Вейка час ад часу. Ну, напрыклад, тут ёсць момант тут жа нават ёсць момант, калі яна забівае яго, ну, яго праекцыю, скажем так. Вось, тут зноў жа яшчэ гульня вельмі жангліруе тэрмінамі цёмная прысутнасць. А вось гэтая жанчына, напрыклад, вось якая ў першай частцы была, ёсць цёмная прысутнасць, якую ён як бы перамог у першай частцы. Я, дарэчы, ніякага клікера ў першай частцы не памятаю. Але Алан кажа, што клікерам ён перамог яе. Не памятаю такога ўвогуле. Я не памятаю, што каб ён яе перамагаў. Вось, і ёсць цёмнае месца, якое адначасова як бы цёмная прысутнасць, гэта частка цёмнага месца. І пры гэтым не з'яўляецца самім цёмным месцам, так? І гэта не зусім жывёла альбо істота ў нашым разуменні. Гэта як бы проста частка гэтай цемры. Вось. Это такая гульня, тут сваёй галавой не разабрацца. Ну, гэта наўмысна зроблена, каб гэта абмяркоўвалось, каб гэта было цікава. І мне падабаецца гэты падыход. Круто. Ён не толькі скажоны, я не памятаю, каб сага яму так казала такія словы. Там у пэўныя фразы, дакладна тыя словы, якія сага казала яму, а частка словаў быццам бы з ніадкуль узяліся. Быццам бы гэта ўвогуле кавалак з іншай яе рэплікі. Разумееш? Вось так такое цікавае. Навошта цемры сага? Цемры сага я пакуль не бачу, навошта ёй. Мне падаецца, цемра проста супраціўляецца саге. Вось і ўсё. Ну, на мой погляд. Быў клікер у каробцы з падабутку. Клікер быў у Алана з дзяцінства. Так што ідэя, што Алана стварыў Зейн, мае права на існаванне. Окей. Ні халеры я не памятаю тады першую частку. Типу, Алан у дзяцінстве баяўся цемры, і клікер нібыта дапамагаў яму пазбаўляцца страхаў. Окей. Я не памятаю клікера ўвогуле у першай частцы. Я памятаю некаторыя сцэны, яны ўрыўкамі так усё ў галаве, і агульна, мне падаецца, я як бы маю ўяўленне, пра што была гульня. Але зноў жа, гэта гульня... У ёй складана, з-за таго, што складана сказаць, што рэальна, што не, то гэта ускладняе разуменне ўвогуле. Калі сюжэтныя павароты створаны толькі, каб аб іх разважаць і з імі нічога няма, то гэта нейкі ш'ямалан. Дык чаму бы не? Ну, калі як бы частка працэсу, я не ведаю, у гэтым ёсць свой кайф. Так, гэтае месца змянілася назад. Ужо зараз без вады, як мінімум. Мне патрэбна трапіць у гэта самае. Забыў, карацей, парламентауэр, вось, у вежу. А для гэтага мне патрэбна проста выбрацца з гатэля. Так? Чакайце, гатэль таксама змяніўся? Проста ўсё яшчэ паліцейскага я не сустрэў. Так? Туды да яго я не дабраўся. Я не разумею, як я павінен да яго дабрацца. Так, вы ўсё яшчэ ў версіі гэтых падзей. Так, тут культысты. І паліцейскія. Ну ладно. Окей.
Я не ведаю, мне падаецца, я прапаласосіў усё. Хутчэй за ўсё, я не пабачыў ключ дзесьці на стале проста, які на відавочным месцы ляжаў, які я просто не заўважыў. Мне падаецца, толькі так я магу гэта патлумачыць, як я не, ну, прапусціў яго. Таму што я дакладна праверыў усе месца. Давайте, вникайте. Калі адказаў няма нават у аўтарах, гэта фігня. Ну, глядзіце, каб зрабіць такую абсурднасць, патрэбна як мінімум напісаць апорныя рэчы. Як бы некаторыя факты, якія... Таму што ў цемры ёсць свая логіка, так? І яна не парушае... Ну, як бы, яна логіка Мары такой абсурднай, але ў той жа момант яна як бы не парушаецца. То бок, ну, яна застаецца плюс-мінус, напрыклад, факты, што цемра можа змяняць рэальнасць, але не заўсёды. Ёй патрэбна быць, ну, часткова, скажем так, яна можа толькі ўплываць на рэальнасць. Нельга рабіць нейкіх па тыпу раптоўна цмок зверху падае просто на галаву герою. Ну, вось такое не адбываецца, разумееце? То бок патрэбна утрымліваць нейкую канву. Вось гэтым, я думаю, у іх якраз такі ў планаванні вось такія элементы якраз такі ёсць. То бок я не думаю, што ў іх ёсць канкрэтна да канца разумение, як оно працуе. Вось, але зноў жа, калі ты зусім не уяўляеш, як гэта працуе, калі ты зусім просто прыдумваеш ад балды нейкую херню, то у цябе не атрымліваецца гісторыя, а у Алана Вейка гісторыя як бы атрымліваецца. Ось. Просто яна не прывядзе нікуды, нам не дадуць адказу, у гэтым сэнс як бы такіх гісторый. Нам даюць толькі кавалак гісторыі, нам даюць падказкі на тое, што можа быць рэальнасцю, што сапраўды, але у гэтым сэнсе як бы такіх... Як ён? Зараз размаўляю. Блин, зараз яшчэ раз могу пачнуцца, я скончу думку. У такіх гісторыях вельмі важна захоўваць, ну, не парушаць сваю жа логіку ранейшую, моцна. Ну, то бок, калі ты парушаеш нейкія вельмі важныя факты у гісторыі і кажаш, о, я зарэдконіў гэта, так тады нахрен ідзе просто ўсе Алана Вейкі нахрен ідуць імгненна, як толькі з'явіцца штука, якая па тыпу, о, гэта насамрэч, ну, тое, што ўсе былі ўпэўнены, што яна так працуе, і потым вы парушаеце гэтае правіла, то гэта, ну, ламае гісторыю. Ну, Алана Вейка у меня, на жаль, прыкладаў няма, але хапае гісторый, у якіх ключавы момент у гісторыі ламаецца аб сябе жа. Ну, то бок, ён вельмі ключавы быў, і тады у выніку усе падзеі як бы і не маюць аніякага сэнса, таму што ты не можаш, як глядач, стварыць нават аніякае ўяўленне аб тым, што адбываецца. І вось гэта праблема. У іх, хутчэй за ўсё, ёсць нейкае па тыпу уяўленне, але, зноў жа, я не думаю, што яны калі-небудзь дадуць усе адказы, таму што ў гэтым і сэнс як бы гісторыя Алана Вейка, ён павінен быць заблытаны. І трошкі такое адчуванне Мары, скажем так, пакідаць ва ўсёй гісторыі, і гэта як бы і сэнс. Так. Клятыя ачыўкі, згодна, яны перабіваюць, вельмі перабіваюць, мне не падабаецца, на жаль, не магу вырубіць. Так, ну вось калі Алана стварыў Зейн, то цемра хоча забіць ці выкарыстаць Алана, каб супрацьстаяць Зейну. На жаль, я пра Зейна мы ўжо ў папярэднім стрыме абмяркоўвалі, я пра Зейна ўвогуле ні халера не памятаў, пакуль вы мне не нагадалі. Я нават ўсё яшчэ яго не памятаю, проста кажаце мне, я веру вам на слова. Вось і ўсё. Мне трохі сумна, бо тады сэнсу ў разважаннях няма ніякага. Мы разважаем, каб зразумець, а калі разумець нечага, тады навошта? Ну, я разумею твоё, ну, я разумею, карацей, што табе можа не падабацца ў гэтым. Вось, на жаль, некаторыя гісторыі так і пабудаваны. Скажем так, не ўсе гісторыі даюць табе ўсе адказы. Не ўсе гісторыі, некаторыя гісторыі зроблены спецыяльна для таго, каб мы самі, як гледачы, запаўнялі гэтыя прабелы. Ну, яны рэальна зроблены, і яны не дадуць адказа канкрэтнага ў канцы. То бок не будзе развязкі, напрыклад, ведаеш, у некаторых кіно ёсць твіст у канцы, які такі пакідае Inception, напрыклад, фільм. Усё ж такі ў канцы галоўны герой застаўся ў рэальнасці, манетка ўпала альбо не. Разумееш? Вось гэтае пытанне. Вось такія моманты, адказа не даецца. Мы можам разважаць на гэтую тэму. Вось, але мы не атрымаем адказа. У гэтым і сэнс, ён павінен застацца. Гэта пытанне павінна застацца. І атрымаць адказ на гэтае пытанне значыць пазбавіць сябе задавальнення пытання. Вось такое маё меркаванне. Таму у некаторых гісторыях гэта вельмі важна. І разважаць як бы патрэбна, але, ну, ты можаш разважаць.
Але просто трэба быць маральна гатовым да таго, што адказу ты так і не атрымаеш. Зен, здаецца, першы ў гэтым ланцугу, але ж там у першай частцы была цэлая клініка такіх тыпу талентаў, якія цемрава магла выкарыстоўваць. Так. Хопіць моих герояў шпурляцца. Ну, вы бачыце, мне гэта аналогія, таму што я сам выкарыстаў такое адзін раз. Вось, таму што мне здзяўбала, мне хацелася трошкі перапісаць гісторыю, скажем так. Ну, доўгая гісторыя ў ДНД, карацей, у кампаніі. Я літаральна кінуў на герою дракона, на герою дракона цмока, таму што стала... я зразумеў, што героям патрэбны экшн. Патрэбна, каб нешта адбывалася навокал. І потому што гісторыя трошкі падзахрасла. А гісторыю я вёў па сцэнару, які быў, ну, як бы можна кнігі ў ДНД набываць, і па іх просто ты вядзеш як бы гісторыю. А гісторыя не спалучаецца. У гісторыі няма матыватара, які прымушае. Героі не разумеюць, навошта яны гэта робяць. Вось навошта яны штосьці робяць. Калі цмока дадаў, раптоўна ўсе ажывіліся, разумееш? І гэта быў удалы прыклад, але гэта абсалютны рэдкон як бы гісторыі, ніякага цмока там не павінна было быць у гэты момант увогуле. І з гэтага моманта я зразумеў, што гісторыю трэба рабіць так, каб яна была цікавая, а не так, як ты можаш падумаць, што можа быць цікава для гульцоў. Гэта вельмі важны момант для мяне у паразуменні пачуццёў гульцоў, скажем так. Бо ў барда быў непрыемны голас. Не, там літаральна проста падзахрасла, буксаваць пачала гісторыя. А галоўны каб вы разумелі, галоўны злодзей гісторыі, літаральна пытанне гульцоў было, ну, у гэтай гісторыі, якую яны такія, хто гэта? У сэнсе, каго мы ідзем, навошта мы з ім змагаемся? Ну, вось такое прыкладна рэакцыя была ў гульцоў. І я шоў па сцэнару. Я зразумеў, што праблема не ў мяне. Я занадта падрабязна ішоў да сцэнара. Ну, гэта моя вельмі даўняя гісторыя, можа, гадоў 7 назад. Я тады зразумеў, што патрэбна рэагаваць на тое, што жадаюць гульцы. І трэба рабіць шоу, скажем так, трошкі у падзеях. Інакш сам па сябе гулец не будзе зацікаўлены. Ось. Гэта немагчыма. Ты не можаш проста так взяць і сказаць чалавеку, зацікаўся, калі ласка. Так, у нас тут падказка. Pursue the cult, or had they chosen me for some unknowable purpose? To be a demon, to sort the clues based on my interpretation, to change that which I observed. It was all a play. Shadows on the wall of the cave, an echo of the true events that happened somewhere else. Was I there to watch the shadows, or was I a shadow too? In a performance set up for someone else. Гэты Макс Пейн разважае, ці ён з'яўляецца часткай просто... О, давайте поселимся тут и будем жить. Я могу? Блин, не могу поселиться тут. Халяра. Ладно, поселюся тут. Мы можем зараз, глядзіце, у нас ёсць магчымасць пераключыць рэальнасць на сагу, але мы гэтага не зробім, пойдзем у гэтую у вежу ўжо і даглядзім, што канкрэтна у гэты раз у вежу Parliament Tower Alan Wake пабачыць. У папярэдні раз ён быў у сваёй жа кватэры, у якім, ну, яго жонка Эліс расказвала пра тое, што за ёй паляваў містер Скрэч. Тыпу яна бачыла містера Скрэча у фатаграфіях. Ось, і зараз гісторыя, магчыма, змянілася і прасунулася далей, і мы можам нешта яшчэ даведацца. Ці быў я ў гэты момант Аланом ці цемрай? Я не ведаю нават. У мяне не настолькі змрочная гісторыя, я не вельмі... Я бы хацеў, можа быць, правесці ДНД па такое змрочнае, можа быць, Call of Cthulhu, ну, крацей, Зов Ктулху зрабіць, зладзіць гульню, але мне падаецца, не такі добры, можа, аўтар тых самых пужалак. Не, я магу напужаць пэўных гульцоў, так. Але пэўных гульцоў. Я не думаю, што я магу здольны зрабіць пужалку, такую рэальную гісторыю, якой, ну, дрыжыкі будуць у людзей, якія любяць хорары. Я не думаю, што я на такое здольны. Я магу напужаць тых людзей, напружваць тых людзей, якія не любяць такія гісторыі, не прызвычайны да такіх гісторый. У мяне лайтовая версія даволі. Ну, такая сумная, можа быць, гісторыя нейкая.
І то, я думаю, цмока я не праб'ю увогуле. Ну, мне просто... Мне там таленту не хопіць. У Inception была структура. Там людзі разумелі, што яны робяць. Там растлумачана, што яны робяць. Ці старыся яны ў Inception гэта кліфхенгер. Структура якога... Go to hell! Так, давайте, каб гісторыя не прасоўвалася. Гэта кліфхенгер, структуру якога ты разумееш. Для першага Алана кліфхенгерам было, што ён знік, а яго жонка выбралася. Але чаму? Халера ведае, дадатак не адказаў. Ага. Окей. Я разумею, пра што ты, але зноў жа структура самого Алана Вейка гэта набор, логіка Алана Вейка гэта логіка Мары. І у ёй як бы некаторыя правілы застаюцца заўсёды аднолькавымі. Верх гэта верх, ніц гэта ніц. Часам яны могуць трошкі плавіцца, то бок гэтыя правілы, скажем так, амаль ператвараюцца ў абсурд, але яны не становяцца, не ператвараюцца раптоўна ў новыя правілы. Альбо калі гэтыя правілы змяняюцца, гэта аб гэтым абвяшчаецца, што глядзі, правілы гульні змяніліся. Зараз ужо не ты там на цябе палюе цемра, а ты палюеш на цемру, напрыклад, вось такое. Вось такія правілы гульні змяняюцца, але яны як бы сюжэтна змяняюцца, не проста так самі па сабе. Вось. Напрыклад, мы вяртаемся зараз другі раз у Парламент Тауэр, так? Каб даведацца, што з нашай жонкай. Мы быццам бы размаўляем з жонкай, але ў гэты момант Алан Вейк як бы адлюстроўвае падзеі. Зараз, жонка спрабуе абараніцца ад містера Скрэча. Алан Вейк вяртаецца ў гэты пакой і быццам бы таксама палюе на сваю жа жонку, быццам бы так. То бок розніца паміж Аланом Вейкам і містерам Скрэчам вельмі тоненькая ў гэты момант. Як бы незразумела, Алан Вейк ёсць містер... мы ведаем, што містер Скрэч гэта адлюстраванне Алана Вейка, але ў той жа момант па тыпу, а мы канкрэтна гуляем за містера Скрэча, таму што вось гэтыя скрымеры, якія нам вывальваюцца ад Алана Вейка, яны выглядаюць так, быццам бы ў гэты момант Алан Вейк якраз такі і ёсць містер Скрэч. Вось. І я думаю, што ён і ёсць містер Скрэч, дарэчы. Але я до конца не ўпэўнены. То бок у нас ёсць нейкія правілы, мы ведаем пра істоты, мы ведаем, што як яны нешта робяць. Чаму яны так робяць? Яны робяць па правілах, як бы сваёй гульні, толькі правілы нам не раскрываюць до конца. Вось. Я вось адкажу на тое, што такое цёмнае месца, адкуль прыйшлі цёмная і светлая прысутнасць, адкуль яно ўзялося. Вось. Пардон, неправильно прочитал. Вось адказу на тое, што такое цёмнае месца, адкуль прыйшлі цёмная і светлая прысутнасць, адкуль яно ўзялося, нам наўрад ці дадуць. Бо уся ягоная сутнасць у хтанічнасці. Так, то бок гэта трошкі у такое, хтанічнасць вельмі дала параўнаннем, бо гэта трошкі заходзіць за мяжу па тыпу вы ніколі не зразумееце гэта. Таму што інакш, калі нам усё падсветляць, то як бы далей уже ідзе проста кавалкі некаторыя разбіраць, і як бы гісторыя становіцца сумнай. У ёй няма таямніцы тады. На City Skylines 2 адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. Так, у Цмока пад левым крылом ёй уразлівае месца, каб рабіць трэба туды стралу стрэліць. Дзесьці я гэта ўжо чуў. Дыркі ў сюжэце. Так гэта... некаторыя гульні... я кажу, некаторыя гульні наўмысна пакідаюць, не тлумачаць усяго. Нават Inception пакінуў у канцы кліфхенгер. Пры гэтым Inception не патлумачыў вельмі дакладна, як працуе сістэма траплення ў іншыя сны. Разумееш? І чаму у сна можа быць яшчэ адзін сон унутры сна. Вось. Там літаральна, такое вельмі абстрактна гэта апісваецца. Ці важна гэта для гісторыі? Не важна ўвогуле. Па тыпу, бадай пофіг. Важна тое, наколькі ты жадаеш ведаць мелкія дэталі. Гэта вельмі... гэта не праблема гісторыі, гэта тваё стаўленне, праблема твайго стаўлення да гісторыі, і таму табе яна не падабаецца. Я не кажу, што ты павінен змяняць сваё меркаванне. Пакідай яго такое, як ёсць. Усё нармальна з ім. Гэта адна з... Я апісваў гэта на стрыме па ДНД, якраз такі, паміж гульцамі, якія жадаюць, напрыклад, вельмі дакладнае правіла і гуляць з лічбачкамі, а ёсць тыя людзі, якія дастаюць прадметы з паветра. Вось, у ДНД. І гэта вельмі розныя падыходы гульцоў. І гэта вельмі крайнія, як бы, рэчы паміж гульцамі. Я зараз, дзве крайнасці апісваю. Вось. І гэта проста розныя падыходы. І гэта тут, ведаеш, ты нельга задаволіць чалавека, які шукае задавальненне ў іншым. Скажам так. Разумееш? Таму адным людзям цікава адно, а іншым іншае. Вось усё.
Тут як бы немагчыма трапіць усім. Уразлівае месца цмока, у прынцыпе, любая дзірка. The Blade of Darkness атрымлівае 2500. Дзякуй вялікі, Пурбай. Што цікава, дзвер была справа. Дзверы зараз злева. Месца трошки змянілася. Я магу ліхтаркам карыстацца. Калі мы зайшлі, чуйна было, як ускрыкнула жонка. Вось. І я кажу, у гэты момант сам Алан не вельмі адрозніваецца ад містера Скрэча. Быццам бы пераследуе яе тут. Нейкі дрот. Цёмнае месца яе выстава. Камп'ютар. Усё месца быццам бы перабрана. Гэта адлюстраванне, дарэчы, поўнае адлюстраванне на кватэры. То бок яно вось як была кватэра, толькі яна ў іншы бок адлюстравана. З права налево. Трэба дабрацца да кнігі, але мы не можам. Там патрэбна кніга вяртання. Але мы да яе дабрацца не можам. Вось тут яна апрацоўвала фото свае. Там няма такіх рэчаў, якія занадта асабістыя. Фотаграфіі і ёсць я. Блін, складана пабачыць, я ледзь разбіраю. Вось яны фатаграфіі як бы вось гэтай істоты містера Скрэча, які з'яўляецца на ўваходзе ў яе. Як мы. Літаральна як мы. Можа я ліхтарыкам... Я не пашкодзіў гэтай фатаграфіі ліхтарыкам сваім, таму што это... Так не патрэбна рабіць, наколькі я ведаю. Я разумею, але ж не ведаю, ці я чагосьці не разумею, ці так і трэба. Тут пытанне ў тым, што патрэбна ли разумець? Ну, ведаеш, некаторыя гісторыі не працуюць, калі ты спрабуеш занадта іх разабрацца. Ну, яны, як гэта? Ёсць такая штука, по-моему, Хічкок казаў пра эфект халадзільніка. Ведаеш? І ён казаў пра кіно ўвогуле. Як працуе? Эфект халадзільніка ў тым, што чалавек прыходзіць у кіно, глядзіць кіно і праглядае, вось, ну, сядзі там гадзіну, так? Ну, тады гадзіну, максімум проста. Глядзіць кіно, а потым садзіцца ў машыну, едзе дадому, праязджае дамоў, даходзіць да халадзільніка, каб павячэраць. Даходзіць да халадзільніка і кажа сабе такі, адчыняе гэты халадзільнік, глядзіць на ежу і такі, гэта ж поўная лухта. Гэта не мае ніякага сэнса. І калі ў чалавека ён добра пабавіў часу з гэтую гадзіну і выйшаў, як бы дабраўся да халадзільніка, і ў яго гэта працэс, ну, ён як бы яго не бянтэжыла гэта ўвесь гэты час, але дабраўся ён да халадзільніка, і ён такі, гэта ж поўная лухта, сюжэт не мае ніякага сэнсу. Тады гэта добрае кіно. З гульнямі нешта трошки складаней, таму што гульні гіганцкія па памерах, і ў нас ёсць дастаткова часу, каб задумацца над падзеямі, так? І пакуль мы як бы не раскалупаемся занадта глыбока, пакуль ты просто ў працэсе ў патоке гульні, і ты не здаеш гэтых пытанняў, то як бы у цябе ўсё нармальна. Калі для цябе гэта разваліваецца, то для цябе гэта дрэнная гісторыя. Вось у чым розніца, як бы. Калі ты задаеш пытанне, ну, на працягу, то бок, напрыклад, ты робіш перапынкі і здаеш сабе пытанне таго, чаму гэта так, і, блін, гэта ж поўная лухта, калі ты ў гэты момант ужо яшчэ, вось, напрыклад, ты гуляў сам і дабраўся вось да гэтага, не ведаю, камп'ютара вось перад намі. І такі, гісторыя поўная лухта, ды ты можаш выключаць ужо адразу ў гэты момант. Таму што калі для цябе эфект халадзільніка не спрацаваў, ты, ну, і гэта ўжо 16-18 гадзін у гульне, каб ты разумеў. Мы даволі доўга ўжо праходзім яе. Як бы Хічкоку было значна прасцей захапіць увагу людзей, якія кіно не бачылі дагэтуль. Вось, а з гульнямі, ну, ўжо у нас, як у людзей, ёсць гіганцкі досвед гэтых гісторый. У некаторых гісторый проста патрэбна ў пэўны момант не задаваць пытанні пэўных. Ну, па тыпу, задаваць пытанні, якія задае гісторыя, і сачыць за гісторыяй. Вось, інакш можна выкінуць нахрен вельмі шмат твораў, якія насамрэч вельмі неблагія, і атрымліваць ад іх асалоду. Вось, пры гэтым яны не маюць ніякага сэнса. Потым, калі над імі задумваешся, яны не маюць ніякага нахрен сэнса. Ну, і у мяне шмат такое, ну, я шмат гулін лічу, калі ўжо прайшоў, я такі, гэта поўная лухта.
але гэта неблагая гісторыя, я добра пабавіў час падчас гульні. Вось, я добра пабавіў час, а гэта самае галоўнае, дзеля чаго я гуляю, правильно? Ось. Типу, за жонкай сочыць два сталкеры, хоць у аднаго і добрыя намеры, ён усё яшчэ сталкер. Ну, па тыпу такога. Я думаю, з боку гледжання Эліс гэта две аднолькавыя істоты. Яна не бачыць розніцы паміж імі. І я не думаю, што яна насамрэч ёсць вялікая. Я думаю, цёмная прысутнасць, мэта цёмнай прысутнасці ўвогуле якраз таки, ну, гэта здагадка. І я раблю гэта на выснове таго, што я бачыў. Мне падаецца, цёмная прысутнасць якраз таки спрабуе, скажем так, ну, апантаць Алана Вейка і выбрацца разам з ім. Ну, вось у гэтым і ёсць яе мэта, як бы. Яна спрабуе яшчэ больш уплываць на рэальны сусвет, але ёй патрэбна, каб Алан Вейк стаў містерам Скрэчам, як бы напалову містерам Скрэчам, напалову Аланом Вейкам. Каб ён застаўся Аланом Вейкам часткова, але ў той жа момант быў і містерам Скрэчам. І гэта ідэальны варыянт падзей для цёмнай прысутнасці. Мне падаецца, гэта яна намагаецца. Адключы мозг і атрымлівае асалоду ад зрочнага ЛСД. Ты вельмі, як гэта, скажем так, прыніжаеш мою думку ў гэты момант. Я даволі удзячлівы гулец і чытач. Ну, гулец-чытач. Калі гісторыі атрымоўваюцца мяне зачапіць, я даволі прадбачліва да яе. Ну, яно ж па-рознаму, зноў жа, у кожнага чалавека вельмі па-рознаму. Ну, некаторыя гісторыі не чапляюць. Я лічу, што пакуль я ў працэсе і мне цікава, ну, і мне зараз у меня ёсць пытанне, так? Гісторыя рухае мяне наперад. Некаторыя гісторыі, шчыра, я вось, ну, некаторыя гісторыі, якія як бы доўгія і ачмурэнныя, некаторым гісторыям як бы нейкае падсумаванне нават і не патрэбна, таму што яно было крутое ў працэсе, канчатак як бы не абавязкова ў такіх гісторыях. Ну, гульня престолу, напрыклад. Лепей не мець канчатка час ад часу, чым мець яго. Ось, такая штука. Я першага гуляў, я лічыў, што нешта разумею. Ну, тады ў цябе гэта самае, ну, окей. Я гуляў першага, і я дзесьці бліжэй да канца, я разумею гэтую гісторыю. А потым я пачаў перапраходзіць яго, і такі, я ні халера не разумею гэтай гісторыі. Ну, я не разумею яе, я думаў, што я разумею. Я таксама сам сябе падмануў у гэтай думцы. Але, калі ты гуляеш, у цябе такога ж, ну, адчування няма. Калі ты ўжо занадта пачынаеш лезці ў мелкія дэталі, то гісторыя, мне падаецца, Алана Вейка занадта складаная для разумення. Ну, то бок, табе не даюць дастаткова матэрыяла, каб з ім працаваць, каб дакладна разумець, што адбываецца, гэтым як бы і сэнс. Там Мартин не дапісвае апошнюю кнігу. У сэнсе апошнюю кнігу, ён 6-ю яшчэ не дапісаў, там да 7-й яшчэ жыць і жыць, мы памрэм. Я не ведаю, колькі ўжо, 15-20 гадоў ўжо чакаем гэтую самую 6-ю кнігу. Яна ўжо раздзялілася, гэтая 6-я кніга раздзялілася яшчэ на некалькі кнігаў. І нават адна з іх частак гэтых не выходзіць да калера ўжо. Ось. Так, вось учора мне зачапіў толькі хлопец з фабрыкі, у астатніх было прыгожа, але ўсё хібы чаплялі. Тут мне падабаецца гісторыя цалкам, таму мне прасцей. Так, хлопец з фабрыцы, так. Пачакай, хлопец з фабрыцы... ну вось у гэтым самым, у What Remains of Edith Finch. Ну, разумею, так. Ну, насамрэч ён самы такі яскравы момант. Вітаю, Метэйгоры. Мы памрэм і не пабачым. Мы пра Мартина размаўляем і ўвогуле пра сюжэты розных твораў. Так, давайте трошкі працоўваць сюжэт. Насамрэч у важным сюжэтным моманце я ўсё стаю трэнджу. Так, тэлевізор, божа, лісты. Вітаю з Галівуда. Дарэчы, Hollywood Animal ачмурэнны. Пагуляйце. Барі Уиллер, 2 гады таму. Вітаю, Эліс. Так. Я адчуваю сябе больш рыбай без вады ў Галівудзе, больш, чым я калісьці быў у паўночнай частцы, ну, у гэтых, як яны, Wilderness. Гэта чым у дзікай мясцовасці паўночнага захада, ну, карці на заходнім узбярэжжы Амерыцы. Так. Гэтыя япі з іх зубамі, якія свецяцца ў цемры, не могуць адчувацца больш несапраўднымі, так. Яны бы не адчуваліся больш яшчэ несапраўднымі, чым калі б яны мелі 6 пальцаў. І ўсё настолькі цудоўна кожны раз, so fucking great, тут ўсё вельмі важна. Тады, калі насамрэч усё насамрэч наадварот.
Больше, чем один раз мне хотелось блевать на этими встречами с этими киношниками. Так. Але я тут дзеля таго, каб знайсці спадчыну Алана. Хтосьці, хто жадае... Так, everyone wants to go below the film rights. Усе жадаюць узяць права на фільм па кнігах Кейсі, то бок, ну, Макса Пейна. І у іх ёсць зусім дрэнныя ідэі, што з гэтым рабіць. Гэта мой абавязак, каб сабраць гэтую арду таніраваных зомбі у правільным напрамку, чагосьці, што будзе падобна на добры густ. Так. Мне балюча, я з болечаю разумею, як глыбока Алан бы адносіўся да адаптацыі, калі бы не траплялі ў яго, як бы, у яго бачанні гісторыі. Ён быў майстар ненавідзець рэчы вельмі глыбока, і меў на гэта свае рэзоны. І гэта ж таму, чаму мы яго так моцна любілі, так? У любым выпадку, мне трэба зноў ісці на яшчэ адзін сазвон, каб размаўляць наконт кастинга. Барри Уиллер далучыўся да культа 1 год назад. Гэта Эліс. Ты можаш падумаць, што я быў заменены нейкім злосным двайніком, але я прыяднаўся да культа і мне вельмі падабаецца. Жартую, гэта не культ. Ну, амаль. Так. Blessed Wellness Retreat. Благословленный адпачынак. Так. Працуючы з залам альбо Андерсонамі. Андерсонамі? Гэта вось гэтыя якія дзеды? Яны былі ў першай частцы? Няўжо дзеды былі ў першай частцы? Хто-небудзь можа падказаць? Так. Так бы ўвогуле не пра гэта. Месца Алана ў рэчаіснасці заняў Скрэч. Падчас дзеянняў дадаткам Алан яго спыніў, знішчыўшы яго фізічна, але ягоны дух, як у Саурона, застаўся. Цяпер Скрэч паспрабуе ажыццявіць іншы план. Разумеў. Так, дзеды былі. Яны спявалі, цэлы канцэрт створылі. Ну гэта... окей, добра. Я забыўся на іх увогуле. Блін, мне падаецца, я думаў, што я памятаю першага Алана, але персанажаў я дакладна не памятаю. У Алана Вейкі першым я не памятаю ніводнага персанажа, акрамя жонкі, вось гэтай бабці і гэтых самай, яшчэ дзяўчыны у гэтым самым, у кафейні, вось усё, у кавярні. Яны, здаецца, таксама нейкім чынам стваралі для цемры. Ага, окей, ладно. Працаваць з Аланам і Андерсамі было складана час ад часу, але гэтыя кіношнікі проста вар'яты. Узровень майго стрэса быў проста неверагодны. Але потым... Так. Але потым мне сказалі наконт адпачынку. Найлепшае рашэнне, калі я калі-небудзь рабіў. Мне ніколі не было так добра, і я не адчуваў сябе такім здаровым. Хлопец, які кіруе гэтым месцам, Чэстер, проста чараўнік. І ніякім чынам не Вака. Вака я не памятаю, што гэта. Вака-вака. Так. Па тыпу, можа быць, не дурны ў нейкім сэнсе. Мне падаецца, што ты можаш падумаць, што я з глузду з'ехаў, але я згубіў шмат вагі, ты нават мяне не пазнаеш. Чэстер кажа, я шчаслівы, што трапіў сюды, і штосьці дрэннае за мною здарылася бы, калі б я застаўся ў Нью-Йорку. Я веру яму. Я не вельмі добра сябе адчуваў пасля ўсяго таго, што здарылася, асабісці пасля таго, як гэтыя жудасныя чэлы з бюро кантролю спрабавалі паразмаўляць са мной. Так. Дастаткова, каб ператворыць кагосьці у чэла, які верыць у канспіралагічныя тэорыі. Так. Я спадзяюся, у цябе ўсё ў парадку. Наведай мяне ў любы момант. Заходняе ўзбярэжжа не так дрэнна, як гэта можа прагучаць у маіх папярэдніх эмейлах. Проста правяраю. Эліс. Так, а даты... Лістова для я не бачу. Ну, можа быць, гэта наўмысна, я бачу толькі лісты ад яго. Вітаю, Эліс. Правяраю, потому што я тебе нічога не чуў. У цябе ўсё добра? Я трапіў у пастку ў бясконцых сустрэчах без нейкіх перапынкаў.
Так. Open... Што? Адкрытае кімано? Я не разумею, пра што ён. Гэта нешта на мясцовым, блін, заходнеўзбярэжным. Так, я вырашыў пассаць у бутэльку, ну, скажем так, у гэтую... Што ён, пра што ён? І гэтыя ланчы яшчэ. Як гэтыя людзі ўвогуле робяць кіно, калі ўсё, што яны робяць, гэта сядзяць на сустрэчах са мной. Окей. Я дам рады. Блін, Эліс што, не адказвала ўвесь гэты час? 2 гады? Вітаю, Эліс. Ну, не можаш ён проста пісаць у пустэчу, так? Sharks. Як яна, Shark? Акулы, вось. Акулы роюцца. Зараз яны жадаюць зрабіць з таго, што здарылася з Элам у кіно, альбо TV-шоу, альбо, не можаш паверыць, у сраную відэагульню. Я сказаў ім, ну вось яна. Окей, я зразумеў, што вы тут зрабілі. Ага, Remedy. Вы па тыпу, што гэта самая адаптацыя Алана Вейка ў розныя медыа ў гэтым сусвеце, і па тыпу, ну я зразумеў, карацей, яны заігрываюць з нашым рэальным сусветам як часткай мета-сусвета Алана Вейка. Гэта круто. Бары настойлівы. Ну, карацей, мне падаецца, што гульня Алана Вейка гэта частка вось гэтых, вось мы мюзікл бачылі ад Алана Вейка, так? Вось па тыпу відэагульня, якую мы гуляем, гэта насамрэч яшчэ адаптацыя Алана Вейка, гэта Inception, карацей, гэтай всей херні. Я сказаў ім ад'ябацца. Таксама, у выпадку, калі ты пачуеш штосьці, пачуеш аб гэтым ад кагосьці яшчэ, сапраўднае забойства, так. Не, аўтарка True Crime, я не ведаю, просто, ну, аўтары, які пішуць пра забойствы, якія сапраўды адбыліся. Тэмі Букер працуе над кнігай наконт Ала. Я знайшоў яе выдаўца і сказаў ім, што мы адпраўлю яе ў суд. Не бянтэжся, я разбяруся. Як справы, Эліс? Усё добра дома? Просто правяраю. Спрабаваў патэлефанаваць табе, але не мог дасягнуць. Ну, ты не адказала. Ты, магчыма, занадта глыбока ў сваім крэатыўным працэсе. Я ведаю, як вы мастакі, якімі вы становіцеся, калі вы ў працэсе сваіх праектаў. Усё іншае знікае. Калі ты патэлефануеш назад і у цябе не атрымаецца, я у гэты момант раблю ўсё, што прадюсер і павінен рабіць, а ўсё яшчэ таямніца для мяне. І калі ты жадаеш мне дапамагчы з бізнесам, ну, з любымі рэчамі, якія звязаны з той выстаўкай, просто скажы мне, твой сябар Бары. Ён Бары вельмі настойлівы. Але хата ўжо вельмі сабраная, яна выстаўку з гэтага і зрабіла. Confusion, shock, the guilt, fear. I could barely get out of bed. Barry Wheeler started visiting. He even cooked me meals. I couldn't stand the guy when I first met him, but he's a better friend than I gave him credit for. He still checks in, even after he moved out west. Частка 2.1. Яна зрабіла выстаўку, і гэта дэтэктар руху. То бок, калі я прайшоў, тады яно зрэагавала і ўключыла гэтае відэа. Частка першая. Глыбінне. Любоў — гэта слабасць. Фота Алана Вейка. Альбо містера Скрэча. Дзе опера ў 4 дзеях па Алану Вейку, дзе балет, дзе хаця б адзін... блін, я зачапіў фразу. Дзе хаця б адзін сезон на аніме па Алану Вейку. Ну, вось мы так...
Неяк crawling жывем. life. Дык я думаю, яно ёсць у нейкім паралельным яшчэ сусвеце з цёмнай рэальнасцю, я думаю. Цёмнае месца. 100%. Так, фото і планы на выставы. Мне патрэбна паказаць табе праўду на ўсіх экранах. Добра, яшчэ не гатова, часткі азначаны. У цэнтры яшчэ ў пакоях. Чым цямней, тым лепей. Яшчэ нататка. Фатаграфіі і ёсць я, вось гэта ўжо было. Вось тут ёсць актывацыя. І вось тут. Якія разлічаныя, у якім парадку? Ну ладно, давайте ўлева зойдем. One morning, I saw a deer soar past my bedroom window. It was a balloon of some cartoon animal. And I looked out at the street below, and I saw a little girl crying. Like losing that balloon had just ended her whole world. It was the perfect image of the horror of caring. And that's when I got myself out of bed. And I picked up my camera. Окей. Частка другая, ну, як вяртанне по типу вяртання да жыцця. Слабасць гэта, clarity. Clarity гэта калі зразумеласць, ну, по типу відавочнасць. Не ўпэўнены зараз слова у галаву не прыходзіць. Яснасць, вось такая. Глядзіце, якая справа. Ну, яна не магла увогуле нават выбрацца з ложка і нешта рабіць. І тут, карацей, яна пабачыла, як міма акна яе пралетела просто, ну, алень па тыпу праляцеў. Але насамрэч гэта быў, ну, шарык, які просто надзьмуханы шарык, які пралецеў міма яе вакна. І яна пабачыла, паглядзела в акно і пабачыла дзяўчынку, якая, ну, плакала ўнізе з таго, што, ну, быццам бы яе ўвесь сусвет абрушыўся, таму што яна згубіла гэты шарык. Вось. І справа ў тым, што гэта прымусіла, ну, яна гэта, скажем так, прымусіла яе выбрацца з ложка, яна такая пайшла за камерай. Я так разумею, што яна якраз такі робіць, яна сказала, гэта ідэальны прыклад жаха таго, што ты клапоцішся аб чымсьці. Вось такое. Horror of caring. Яна вельмі коротка гэта сказала, але калі ты за штосьці клапоцішся і губляеш гэта, тады ты, скажем так, і ну, разваливаешься, быццам бы тебе сусвет разваливаецца. Так што вось именно конкретна гэта, яе чамусьці гэта пачало матываваць. І таму яна, я так разумею, гэта частка выставы ўвогуле пра гэта. There was something in the dark. Something I needed to see, to show. The more shadows I photographed and filmed, the more I felt like I was on the verge of a breakthrough. My search became obsessive, but I still had no idea what I was looking for. Яна нешта шукала ў сваіх фотах і шукала, ну, як вы разумееце, што я думаю, што ўвесь гэты час Алан Жа Вейк, ён па тыпу згубіў памяць, так? Ну, ён губляў памяць з кожным цыклам. І ён, хутчэй за ўсё, вяртаўся Парламент Тауэр кожны раз, не ведаючы ж навошта. І невядома, наколькі звар'яцела. Дарэчы, на цывілізацыю 4 правіла D500 там няма прабела, зараз я гэта выпраўлю. Вось. На Broken Sword першы адправляецца D500, дзякуй вялікі. Так. Зараз у нас узнагароды. Узнагароды. Так, где там наша? Цивилизация 4, вось гэта. Оп, пробел дадаў. Усё. І зараз вам аднаўлю яшчэ.
Вось яна шукала нешта ў цемры, але не ўпэўнена што, штосьці ўначы прыходзіла, вось тое, што яе спрабавала напасць, але ж гэта і быў, мне падаецца, гэта і ёсць версія Алана Вейка, якія, ну гэта не абавязкова містер Скрэч, але магчыма і ну Алан, тут уже ўсё, мне падаецца, Алан Вейк ёсць містер, ну як бы гэта частка Алана заўсёды, якая ў ім была, вось гэта містер Скрэч, ён быў як бы зроблены, яшчэ дапамагла зрабіць яго цёмная прысутнасць, яна дапамагла вырасціць, скажем так, яго, забіраючы ў яго памяць і ганяючы яго праз бясконцыя цыклы, у выніку ён і ляснуўся. Вось і гэта і ёсць як бы містер Скрэч, але халера яго ведае. Вітаю, Вячеславович. На Broken Sword 1, я, по-моему, уже прагаварыў гэта, на Broken Sword 1 адпраўляецца 9500. Так, пошук, трэця частка. Яснасці ёсць мэта. There's a world hidden behind ours. A dark tide ebbing and flowing against reality. Faces in the shadows. Fear of the dark is really just fear of what could be, that vast, paralyzing ocean. But photography can freeze reality in a snapshot, put a cage around the infinite and capture it. I need to prove those faces are really there. Зараз мы это паглядзім, так. Частка 4, паразуменне. Мэта — гэта моц. Зараз мы я зноў фотаграфіі. Так, няма межаў, звязана, так. Connection. Then pain, then love. Сувязь — гэта боль, боль — гэта каханне. Глядзіце, якая справа зараз. Ну, мы ў кіно гэта не паглыбімся. Цікавае разважанне, вось гэта наконт трошкі дапаўняе тое, што мы абмяркоўвалі раней. Яна разважае пра тое, што цемра, насамрэч, ну, у нас існуе сусвет паралельны нашаму, скажем так, нейкая бясконцая хваля цемры, так, які, ну, паралельна з намі дзесьці знаходзіцца. Але цемра — гэта насамрэч тое, чаго мы наступны раз без прабела цэлу пісаць. Так, я выправіў. У цябе проста папярэднія былі якраз такі цывілізацыя прабел 4. І я зараз дадаў да апошняга зараз прабел. І яно павінна было скласціся нармальна. Павінна было, я не пераправяраў. Вось, і атрымліваецца, што яно наславіцца на рэальнасць. І вось тут зараз самае цікавае, ну, і хвалямі праходзіцца па нашай рэальнасці. І цемра — гэта ўсяго-то баяцца таго, што можа быць. То бок баязнь цемры — гэта баязнь таго, што можа адбыцца, што можа быць. І вось якраз такі гэта, мне падаецца, у гэтых словах вельмі важная як бы адна з галоўных пасылаў гульні ўвогуле, што Алан Вейк, ну, як бы, вось гэтай гісторыі, які ён піша, і яны ператвараюцца ў гісторыі, ён баіцца таго, што можа быць. І вось гэта, напрыклад, як ён ішоў да ахвяры у гэтым самым, у гатэлю, як ён проста жадае, каб Эліс не трапіла ў цёмнае месца. Ён баіцца гэтай магчымасці, і гэта і ёсць цемра. Гэта і ёсць як бы сутнасць цёмнага месца. Паказаць, там знаходзіцца ў цемры тое ж, чаго мы баімся. Ну, мы не баімся цемры, мы баімся таго, што можа быць цемры. Вось, і, ну, гэта вельмі, па-моему, у першай частцы гэта, мы узгадывалі, там было якраз такі адной з галоўных тэм увогуле, што Алан Вейк баяўся цемры, і ў гэтым як бы яго праблема была. І вось тут яно якраз такі пераклікаецца. Што зараз яго жонка робіць, гэта тое, што фатаграфіі могуць рабіць, ну, могуць злавіць, ну, зафіксаваць тое, што знаходзіцца ў цемры. То бок яна кажа пра твары, якія могуць дзесьці там у цемры знаходзіцца, якіх мы баімся. Але дзякуючы фатаграфіі яна можа злавіць гэтыя, скажем так, штосьці, гэтую цемру там. Вось, зафіксаваць яе. Такім чынам можна за ёй можна назіраць. Вось, яна жадае зазірнуць у цемру, яе жаданне. Ці гулялі мы ў Valiant Hearts? Не, на стрымах дакладна, не на стрымах я пачынаў. Я прайшоў дзесьці, ну, не ведаю, якая яна па памерах, я, можа, пару гадзінак пагуляў. Вось. Добра, давайте паглядзім, што є частка, рэшта выставы.
І зноў ён апынуўся ў гэтым месцы. The full manuscript of a novel. Return. A horror story about the dark presence escaping from the dark place, taking over Bright Falls. I couldn't remember writing it. I had not written it. I would never write this. I knew who had. Scratch. A monster with my face. If this story came true, Scratch would get out, people would die. Destroying the manuscript, it wouldn't stop it from happening. I would have to fix it, edit it. I could not change the genre of the story. I'd have to work within the constraints set by Scratch. I needed someone in the story to fight the darkness. Saga Anderson. I kept seeing her in my visions. She was already in Bright Falls, already involved, but she was not in Return. Not yet. I'd write her in, try to stop Scratch within the limits of the horror story. It was almost impossible. It was taking too long. I had not reached the end. Ау. Повторення історії. Не сподобалося? Ні, неправда. Я просто, скажімо так, зараз про Valiant Hearts, а потім знову до Alan Wake. З Valiant Hearts я просто запустив її, коли мені було самотно. Ну, я, скажімо так, я не ведав, во що погуляти, і вона у мене була у підписці. Я просто взяв і запустив її на PlayStation. Вось, і пагуляўся. То бок мне ў гэты момант просто хацелася чагосьці запусціць. І я пагуляў, я такі, ну, як бы прыкалдэсная гульня. Вось, глыбока я ў гэты момант паглыбляцца ў гісторыю быў не гатовы, як бы, ну, сачыць за падзеямі таксама быў не гатовы. Гэта было літаральна па тыпу, я не памятаю, можа перад паездкай нейкай на чамаданах мы ўжо сядзелі, не памятаю, карацей, было прыкладна такое адчуванне, што, ну, мне патрэбна потым забіць просто, я некаторы час не буду да яе вяртацца. І ў выніку я так і не скончыў яе і не вяртаўся. Я літаральна, я ўзяў яе просто, каб тады паглядзець, таму я яе не скончыў. Я нават і не памятаю падзеі, я памятаю толькі візуальны стыль. Вось. Собаку памятаю. Собака больш адзінае, што я памятаю. Ён ўсё, што засталося ў маёй галаве. Вось. Alan Wake. Зараз, глядзіце, ён прыйшоў у пакой, у свой пакой пісьменніка, і прачытаў манускрыпт вяртання. Манускрыпт вяртання — гэта не пра вяртанне Алана Вейка. Гэта пра тое, як у рэальны сусвет трапляе містер Скрэч, то бок цёмная прысутнасць. Вось. І у выніку атрымліваецца, Alan Wake чытае гісторыю, у якой вяртанне, у якой Скрэч ужо у рэальным сусвеце. Трэба ўспамінальная брыгада. Ну, мы можам пагуляць, і гэта самае, разбяромся тады. Па выглядзе, я не магу сказаць, мне тады настолькі мала пагуляў, што не стварыў меркаванне аб гульні, аб Valiant Hearts. Візуальна стадзі дакладна добра, там без пытанняў. Вось. Alan Wake, у выніку, ён прыходзіць у свой пакой пісьменніка, ён чытае манускрыпт вяртання, і ён бачыць, што ён не пісаў яго. Гэта дакладна не ён. Да гэтага ў мяне ёсць пытанне, хутчэй за ўсё, гэта ён усё ж такі напісаў. Але ён упэўнены, што я не мог гэтага напісаць. Гэта дакладна не я. Вось, ён чытае гэты манускрыпт, чытае вяртанне, і, што цікава, перад гэтым, калі мы траплялі ў гэтую вежу, ён знаходзіў пачатак гэтага манускрыпта, альбо адзін лісточак, нешта такое. І там аўтар быў закрэслены, па тыпу зацёрты, так, перапісаны. Вось, ён просто быў закрыты. І дагэтуль, па тыпу вяртання, было напісана містерам Скрэчам. Вось, што я тады, ну, успрыняў. Але зараз Алан трапляе ў гэты манускрыпт, чытае яго і зацірае сваё імя там. І ў выніку, ну вось оно, па тыпу двойственнасць нашага Алана ў тым, што ён і ёсць містер Скрэч, які перапісвае гэтую штуку ўсё. І Алан у выніку спрабуе перапісаць вяртанне такім чынам,
каб цэнтрам гісторыі стала не цёмная прысутнасць, а сага. Сага не была ўпісана ў гісторыю. Гэта Алан Вейк зацягнуў сагу ў гісторыю, зрабіў яе галоўным героем. Алан Вейк павінны ў падзеях з тымі падзеямі, якія адбываюцца ў сагі, але сага была проста як дадатковы персанаж. Ён спрабуе перапісаць гісторыю, ён не можа яе поўнасцю напісаць па-новай, яна ўжо напісана. Але ён спрабуе яе мадыфікаваць такім чынам, каб перамагчы цёмную прысутнасць. Але ён не паспявае, ён кажа, што ён не паспявае. Дарэчы, не разумею, што ён не паспеў, я зразумеў, чаму ён не паспеў. Ён часткова толькі перапісаў гэтую гісторыю, а потым прыйшоў альбо містер Скрэч, альбо сам Алан, нешта сярэдняе ўжо, і застраліў яго з рэвальвера. І ў выніку Алан не змог сам перапісаць гэтую гісторыю самому сабе. Мне падаецца, гэта проста шматлікая колькасць версій Алана, якая сама з сабой змагаецца з таго, што ў яго адабралі памяць шмат разоў. Гэта як з Цівтамі напісаў нешта, а праз 5 гадоў. Не, я гэта не пісаў. Ну, гэта прыкладна ў яго. Я напісаў гэта, я не мог паверыць, што напісаў гэта. Ён кажа, што я напісаў гэта, не можа быць, каб я, па тыпу, я не мог напісаць такое. Гэта немагчыма, каб я напісаў такую гісторыю. Але, можа быць, у яго была мэта. І гэта была частка яго вяртання, вяртанне была частка яго гісторыі, якую ён жадаў напісаць. Ось. Але, на жаль, ужо гісторыя перапісана. І тое, што адбываецца зараз сага, і гэта якраз таки частка гэтага мунскрыпта. Scratch stopped me before I could finish my edits to the manuscript. Скрэч спыніў яго, і ў выніку перапісаць не The memory атрымалася. of my edits was already fading. Terrible things would happen if the manuscript came true. Scratch was there at Parliament. Ён ужо пакрыху пачаў губляць, ён ужо пачаў забываць наконт таго, што ён змяніў, то бок ён частку ўжо, толькі што таго, што ён перапісаў, ён частку гэтага ўжо забыўся. He could use the story to escape. He could go after Alice. Так, добра. Ну і у Алана застаецца цёмная прысутнасць ужо спрабуе перапісаць яго варыянт гісторыі. У выніку праўкі на праўкі. Ведаеце, гэта карацей заказчык, калі жадае розныя варыянты бясконца выпраўляць, і вось карацей вось гэта прыкладна такое, толькі Алан Вейк сам сабе заказчык і быў бясконцым. Ведаеце, я зараз задумаўся над гэтым. Насамрэч, уся гісторыя гэта праблема кранча, карацей, пісьменніка. І яго асабістая незадаволенасць тым, як ён гэта робіць. Вось мне падаецца, гэта адлюстраванне кашмара чалавека творчага, скажем так. Таго, што ён бясконца спрабуе выправіць сваю працу, зрабіць яе лепей, але яна не атрымліваецца. Але ў сага гэта не я пісаў, што за табой дзесь сатаністу з сякерамі лётаюць, гэта не я пісаў. Ну, глядзі, Скрэч напісаў пра сагу, і яна там была ў гісторыі, проста яна не выконвала галоўнай ролі. І Алан Вейк якраз такі паспрабаваў змяніць гісторыю на базе той гісторыі, якая яна ёсць, проста выпраўляючы яго. Вось, і ў гэты момант ён як бы сваімі выпраўленнямі ён як бы якраз такі больш нагадвае містера Скрэча ў гэты момант. Ладно, пачынаем пісаць далей працяг. Я так разумею, што гэта ў нас далей будзе гісторыя ініцыяцыя. Нам патрэбна ўсё яшчэ выправіць гэтую версію гісторыі, каб Скрэч не выпраўляў гісторыю вяртання. Zane had said we worked on Return together. That was a lie. Scratch wrote Return. I would pay Zane another visit. Зараз зноў наведаць Зейна. Two murder sites. I needed a new one to get back to Parliament Tower. A new draft of initiation. Яшчэ одна версія ініцыяцыі. Я думаю, зараз... Опля. Я думаў чаргаваць... Давайте прыпынем. Я думаў чаргаваць паміж сабой гісторыі сагі і Алана, по тыпу адзін к аднаму, то бок адну гісторыю за Алана, адну гісторыю за сагу. Але мне зараз канкрэтна ў гэты момант цікава, што наробіць Алан, па тыпу, што не рэзультаты яго дзеянняў. Як бы, карацей, я жадаю працягнуць зараз за Алана і даведацца трошкі больш пра вяртанне, таму я зараз гэты сегмент прайду поўнасцю за Алана. Я думаю, да другога вядра, скажем так, да наступнага паходу ў Parliament Tower, і толькі потым пагуляю за сагу. Мне цікава падзея Алана.
Алан покраху визуально или литерально у мистера Скретча перетворяется. Маски, инициация. Ну, як я і сказав, Алан покраху становиться містером Скретчем. Так, з містером Дором ми ще порозмовляємо. Ми можемо зараз переключитися поміж реальностями і трапити у реальність саги. Ось, і гэтага я зараз не зраблю. Мяне не выпустить отсюда, так? It was locked from the other side. Зброя ўсё яшчэ ёсць, у нас да халеры гэтых... блін, як же іх шмат. Пачакайце, чаму адзін? В сэнсе ён адзін. Не можа быць адзін, яго да халеры просто бясконцая колькасць у мяне. Ну ладно, без розніцы. Давайте. Скрэч гэта сімвалізм на рэдактараў, якія правяраюць твор пісьменніка? Не, скрэч гэта сімвалізм уласнай, ну, чалавек піша твор і такі, мне не падабаецца, я жадаю выправіць. Перапісвае яго. Я жадаю выправіць яшчэ. І, карацей, быццам бы, ну, бясконцым кранчы такім знаходзіцца, ён бясконца ўпраўляе сам сябе і не можа выбрацца з гэтага. Містер Скрэч гэта той бок чалавека, які у пісьменніка, які і прымушае яго перапісваць бясконца яго працу і стварае яго, як бы не дае яму ў выніку нічога напісаць. Ось, ну, па тыпу бясконца просто ў адным сядзіць. А шоу так і не пачалося. I don't have time for this, so let's get over with. Tell me, was this all fake? A show? No one said otherwise, Mr. Wake. It was to indulge you, but we can stop pretending now. Masks come off. Oh, I wouldn't go that far. I don't even think you know who's under your mask, but you know how to make things difficult for yourself. All these rules, endless, convoluted loops you insist on going through. You are so lucky, you know. There are so many people helping you. Armies of people. Myself. Your wife. Alice. I need to get to her. She's in danger. She is. Because of you. And so is someone important to me, someone you pulled into this. You keep opening doors, peeking in, reaching through to get what you want, and that puts you in my path. I don't know what you're talking about. I have to go now. Maybe you will make it through this time. This has gone on long enough. This and our Night Springs. It was a nice distraction. It's time someone gave me a straight answer here. The next time we meet, the circumstances will be very different. And you would do well to return the favor by playing your part. Or stay out of my way, Mr. Wake. Whatever you say. Door, Zane, the masks were finally coming off. Was it a sign I was closer to escaping? I had... Давайте-ка. Зараз хутенько чат. Так. Я слухав лекцію Джо Аберкромбі, ті, як його прозвучить, де він говорить, що бясконце управління дородних деталяў у творы гэта памылка навака.
Алан гэта дакладна ты напісаў у сваёй кнігі, ці табе жонка дапамагала. Ну, ён жа у пачатку першай частцы уся завязка гісторыі ў тым, што Алан Вейк, у яго праблема была з тым, што ён не мог ні галеры напісаць. Вось ён ніяк не мог скончыць нічога, і за гэта станавіўся ўсё больш такім сумным, раздражнёным, праблемным. Вось, бясконца ад гэтага. Мне падаецца, гэта працяг гэтай жа думкі. Чорны актор з Quantum Break і Horizon Zero. Вось наконт містера Дора, блін, я жадаю у Quantum Break за гэтага пагуляць, таму што містер Дор для мяне самая загадкавая фігура ва ўсёй гэтай гісторыі. І зараз справа ў тым, што шоу не адбылося. Дагэтуль шоу кожны раз пачыналася, адыгрывала. І справа ў тым, што па словах містера Дора, містера Дзверы, па яго версіі гучыць так, быццам бы гэта сам Алан для сябе прыдумвае гэтыя петлі. Гэта ён сам сабе стварае гэтыя складанасці. Ён сам сабе прыдумвае складанасць і сам спрабуе вырашыць. Быццам бы гэтае шоу, гэта частка адной з гэтых складанасцяў. Пачынаецца шоу, ён павінен знайсці месца забойства, перапісаць гісторыю, каб знайсці забойства, ну, пісаць сябе ў гісторыю, потым ён павінен адправіцца такім, толькі тады ён можа адправіць у парламент Тавер, то бок ён сам прыдумвае сабе складанасці. І што разлавала містера Дора, ну, містера Дзверы, у тым тое, што ён закрануў кагосьці вельмі важнага для містера Дора. Я не ведаю, хто такі містер Дор, я не ведаю, хто для яго важны, не магу нават уявіць, таму, ну, халера яго ведае. Вось, і Алан кажа, што так, мне патрэбна выратаваць мою жонку. І справа ў тым, што якраз такі містер Дор і кажа, так яна ў небяспецы якраз такі з-за цябе. Ну, ты сам працягваеш адчыняць змрочныя дзверы, якія вядуць да яе небяспекі. У выніку, калі б ты, Алан, не спрабаваў, калупацца ў гэтым, не пісаць, можа быць, гэта быў адзіны варыянт, то гэта і было бы выхадам. Так, Дон круцейшы за гэтага. У Ремеді грошы не хапіла. Дон? А хто, які Дон? Чорны актор з Quantum Break і Horizon Zero. Ну, так гэта, я думаю, што гэты чел і ёсць містер Дор, ну, як бы гэтым сэнс... Я не ведаю, як Quantum Break зноў жа не гуляў. І я не памятаю яго ў Horizon Zero, дарэчы. Ну, ладно, гэта, можа быць, я просто не памятаю. Там шмат каго было. Ну, в любом выпадку, шоу не было, мы выбираемся зноў. Я ж не магу зноў, я магу просто так выйсці з кінотэатра, так? Мне не абавязкова тут. Я магу пераключыць падзеі, я магу влево выйсці зараз. Магчыма там? О, тут затапіла. Окей, будьце там. Гэта месца просто змянілася. The door wouldn't open. Зноў жа гэта ж... Напужаў мяне, блин. Это не сапраўдна. Просто знікай. Да блин, што ты тут робіш? Знікай. Давай. Містер Дор. Вось гэта шмат рэальнасцяў. Каспер Дарлінга, ўсё яшчэ не знікае. Так, дык где-то Дверчук працуе на цемру? Я не ведаю, мне няма адказаў. Ці чаму ён жадае, каб Алан спыніўся пісаць? Ён жадае, Аланка нашкодзіў камусьці, хто яму важны, і містер Дор дапамагае, па тыпу, містер Дор лічыў, што ён дапамагае Алану, але Алан зрабіў тое, што не трэба было рабіць. І зараз ён разлаваны. Адзінае, што мне прыходзіць у галаву, гэта сага. Але якім чынам містер Дор да сагі, для мяне загадка ўвогуле. Магчыма, містер Дор, я не ведаю, хто такі містер Дор, я не ведаю, чым яго здольнасці, я не магу прыдумаць, чаму... Я магу прыдумаць ідэі, але яны абсалютна абсурдныя, не маюць ніякага аснову пад сваім. Я думаю, што містер Дор планаваў выкарыстоўваць сагу ў сваіх мэтах, у сваіх гісторыях, магчыма, але тое, што он упісаў яе ў гісторыю, гэта паставіла пад пагрозу мэты містера Дора, вось моя думка. Я не думаю, што ён існуе дзякуючы Алану. Я думаю, што ён існуе паралельна. Аб гэтым кажа чел з Quantum Break яшчэ. Ну, вось гэта шэриф.
Таму што ён у якіх бы рэальнасцях ён не скакаў, заўсёды застаецца містер Дор. І ён сам спрабуе даведацца, хто это такі. Тое, што нам дазваляюць вось так абіраць, за каго нам гуляць, наводзіць на думку, што падзеі разгортваюцца не зусім паралельна, а з нейкім водступам у часе. Так, гэта дакладна так. Тым больш, што водступ у часе не абавязкова... Ён увогуле, нагадваю, Alan Wake знаходзіцца ў рэальнасці, у якой няма сэнса, ну, час не мае сэнсу. Я думаю, ўсё пераблытана. Я думаю, у іх узаемадзеянне з сагай увогуле пераблытана ў часе. То бок, напрыклад, адзін сегмент мы робім, ну, по тыпу, пазней да гульні, а потым мы робім сегмент, які раней да пачатку гульні, для сагі. І ў выніку мы пераблытваем усе элементы адзін за адным. Таму што вось гэты момант, калі Алан ёсць манускрыпт вяртання, так? І Алан спачатку у адным са сваіх успамінаў ён якраз такі бачыў вяртанне з закрэсленым, а потым ён толькі пабачыў яго не закрэсленым і зацёр яго. У выніку я лічу, што Алан, насамрэч, узятыя сегменты за Алана, яны пераблытаныя паміж сабой. Кожны раз, калі ён вяртаецца пасля Parliament Tower, мы атрымліваецца, што мы апынаемся ў іншым месцы як бы часа для сагі глобальна, і для свайго часу таксама. Ну, зноў жа, час не мае тут ніякага сэнсу. Вось. Калі хто будзе спойлерыць, забаню. Ага, добра. Жад просіцца вонкі, таму што абое чорныя? Не. Проста гэта адзінае, што змянілася. Ну, у таймлайне, скажем так, Алана Вейка, адзінае, што змянілася, гэта тое, што ён, ну, гэта, тое, што ён дапісаў сагу ў гісторыю. Зноў жа, ну, без спойлераў, зноў, я дзелюся сваімі разважаннямі, і яны могуць быць абсалютна не мець далучэння да рэальнасці. Вось, я дзелюся імі, таму што лічу, што ў гэтым як бы і як бы цікавая частка ўсяго стрыма. Як бы, на мой погляд, любая сюжэтная гісторыя, мне трэба дзеліцца сваімі думкамі, інакш вы будзеце проста назіраць, як я хаджу і забіваю штукі. І ўсё. Ну, гэта бессэнсоўна тады, калі ў цэнтр гульні якраз такі у вось гэтым разбірательстве, на мой погляд. Так, ты зачынены? Ты нереально. Давай, возникай. Ты не зникаешь? Да ладно. Цікаво. Hurry, Tom. Here is the light at the end of the tunnel. If you come in last, you won't be. Jumalauta, that held you close, Tom. Чому Том? Set the granny in the snow. When the panic is biggest, the help is also near. Дор выглядае незадаволеным. Я і павінен быў сюды прыйсці? Я прыйшоў сюды проста таму, што я сам зацікаўлены на тым, што прыйсці. Dor didn't seem happy to see me this time. Hearing the master is the root of wisdom. But don't let the game get you down. He's playing his role. Maybe put him in your films, Tom, like you have put me. Sehän olisikin. Пачакайце, Том. Як гэтага Зейна клікалі? Ён не Том Зейн. Тому ён сказаў толькі што пра Том. Дадай мяне ў сваё кіно. Чаму Том? Том Зейн, не? Альбо як? Як таго верша, які пісаў, як яго клікалі? What films? Якое кіно? I'm a fan of your masterworks. There is Tom the poet, Том my favorite, поет. and Öden Ö is the most famous one, of course. And is it true what I hear, that it's coming back to cinemas soon? Is there a bottom to this rumor? Томас Зейн. То бок, атрымліваецца, ён бачыць у нас якраз такі чэла, то Том Круз. Ён мае на ўвазе якраз такі чэла, які быў у пакоі, у гатэле. Пра містера Дора мы наўрад ці знойдзем тут адказы. Ён жа яшчэ ў Quantum Break з'яўляецца, наколькі ведаю, а значыцца, там павінны быць нейкія кавалкі пазла яго загадкі. Ну так, я вось і думаю, што якраз такі
Пра містера Дора я не думаю, што тут гісторыя будзе ўвогуле. Я не ўпэўнены, што ў Quantum Break будзе хоць нейкія адказы, але трэба... Я думаю, што гэта зараз, ну, калі так агульна браць, ён самая таямнічая асоба ўвогуле ва ўсёй гісторыі. I need to get back to my apartment. Can you help me? Well, plan is half done. You asked me to make sure you won't forget mikä se valokuva oli? The light pictures. The photos you artist wife took. They are waiting in the shoebox in the basement. What you leave behind, you find in front of you. Okay. Thanks, Adi. Прыбіральшчык, у прыбіральшчыка заўсёды роля, ён быў у кантроле, і ён ёсць тут, так? Але глядзіце, у яго роля плюс-мінус зразумела ў прыбіральшчыка. Ён заўсёды пазітыўны персанаж, як бы. Яго мэты, яны як бы быццам бы адсутнічаюць. Яны як бы ёсць, але ў любым выпадку яны заўсёды пазітыўныя да пратаганіста. Таму атрымліваецца, як бы, яму мы можам давяраць, і таму яго як бы роля, ён не будзе нам перашкаджаць у таго, што мы робім. Мы будзем звяртацца да яго пры неабходнасці, каб ён дапамог нам. Вось у гэтым яго карысці. То бок ён як бы, ён загадкавы, але ў той жа момант ён не мае нейкай, ну, такой капздец нейкай складанасці пад сабою. Я вам это прыбраць падлогу. Блін, я не разбіраюся. Ён бомбадзіл. Вось, ну, гэта літаральна вось такой персанаж. Чакайце, тут жа быў спуск. А, вось ён і ёсць. Ён сказаў, што мы сказалі яму, каб мы нагадалі яму аб тым, што нам патрэбна забраць нейкія фатаграфіі ў падвале. Так. В прынцыпе, я так-то ўжо ў падвале. Ну ладно. Святло мне патрэбна зараз святло гэтае забраць. Вот тады проход там з'явіцца. Мы ўжо былі тут. І, у прынцыпе, месца нам вядома. Толькі вода гэтая цёмная паўсюль. Я чую теняў. Не сапраўда. А ёсць выхад назад? Выхада назад няма. На сцену мы тут не падымемся ў любом выпадку. Ты збіраеш? Ладно. Не. Ладно. А чаму? А чаму? Як я пройду тут тады? Заставлено, можа, обход? А, можа бы тут прастрэліць нешта патрэбна ўвогуле. Нешта мне гэта ў галаву не прыходзіла. О, не, тут проход ёсць. Змарнаваў толькі ліхтарык свой. Святло. Ёсць. Дарэчы, магу вярнуцца тады, так? Так. Мне чамусьці здаецца, што табе вельмі спадабаюцца гульні пра псіханаўтаў. Па-першае, табе падабаюцца гульні серыі Персона, а колькі я ведаю, яны навокал псіхалагічныя. Ну, па тыпу таго, я ўсё яшчэ не ўпэўнены, ці фанат я серыі Персона. Мне спадабалася 5-я частка, і я спрабую знайсці ў серыі Персона яшчэ... Ну, вось я паспрабаваў 3-ю. Мне было няблага праходзіць, але па рэзультату, пасля таго, як я ўжо прайшоў, я такі... Неблагая канцоўка, неблагі пачатак. Сярэдзіна, геймплейна фігня. Ну, па тыпу, геймплейна канкрэтна праблемная гульня. Даволі доўга, нудна, ты доўга атрымліваеш хоць якія кавалкі сюжэту, калі 5-я была насычана падзеямі. Вось, таму, на мой погляд, 3-я Персона слабаватая. Ну, зараз дык дакладна.
Нават нягледзячы на тое, што ремейк вельмі сакавіты візуальна, але і 5 таксама ачмуральна. І ў выніку мне яшчэ казалі, што 4 добрая, але гэта я чуў ад чалавека, які казаў, што 3 ачмуральная. Ну, по типу 3 ачмуральная, але ён сам перапрайшоў яе, ну, я прайшоў першы раз, ён яе перапрайшоў і такі херня, карацей, яна задзяўбала ў пэўны момант. То бок у выніку гэта я пачуў ад таго ж чалавека. Таму я не ўпэўнен. 4 я ў любым выпадку буду гуляць у 4-ю персону, просто каб упэўніцца, ёсць у серыі нешта яшчэ такое ж, як 5-я персона. Ці варта хоць штосьці там у гэтай серыі шукаць? Больш акрамя як 5-я персона, альбо не. Вось, ну такое. Вось маё меркаванне. Так што, ну не, мне, як бы я у працэсе праходжання яшчэ нармальна было, але потым по факце я такі, ну, яна як бы, ну, норм, але ў той жа момант, ну, такое, не супер крута. Вось, Valiant Hearts атрымлівае, The Great War атрымлівае 1000, дзякую вялікі. Ну, Control ён там нейкую ролю важную выконвае, не зусім памятаю, але сюжэтна пакажуць там. Пра прыбіральшчыка. Так. Ну, ён там вельмі часта. Ага, не фанат, колькі ты яе гуляў? Месяца 2? І можа быць больш. Яна на 100 гадзін, мы там праходзілі яе 100 гадзін дзесьці, 90-100 гадзін, яна доўгая, таму і доўга праходзіў. Як перакладаць гульню адправіцца 900, дзякую вялікі. Так. Не хвалюйся, псіханаўта гэта 3D-платформер. Я пра псіханаўта ведаю, і я жадаў іх пагуляць, і вось усё нагоды ніяк не было. Так, фатаграфіі ад жонкі. А навошта нам фотографік? I recognize the style. One showed the clicker sinking into darkness. The other showed a light in the shape of a bullet. They were important, even if I didn't know what to do with them yet. Наша жонка зрабіла фатаграфіі, спецыяльна якія нам дапамогуць. Адна з іх фота клікера, які тоне ў цемры, а другі падобны на прамень святла ў выглядзе кулі. І вось гэта пытанне, чым яно нам увогуле можа дапамагчы. Але Алан разумее, што яны проста важныя. Адчапіцеся. Вы не сапраўдныя, адчапіцеся. Так. А чым яны могуць нам дапамагчы? Увогуле, так-то. Ладно, заключаем. Ідзем да... Можа быць, я просто адразу трапіў туды, куды як бы не патрэбна было ісці. Ну, то бок я занадта хутка трапіў у патрэбнае месца на потым. Дарэчы, мне цікава было. Я магу выйсці адсюль тэарэтычна, правильно? Давайте наведаем нашага яшчэ... О, яшчэ тут можна зазірнуць. Давайте наведаем нашага прыбіральшчыка, і ён нешта можа падкажа нам. Вітаю. Не раскажаш нічога, не? Я ж там яшчэ не праверыў да халера. Я там нават не ўпэўнены. Так, я магу тут зараз прайсці. На сцэну я не магу выйсці. Ігнаруйце мяне. Сховішча... У сховішчы... Я магу яго адчыніць, не? Чи зусім не? Не, не магу. Давайте паспрабуем у залю галоўную выйсці. Мне падаецца, што прычына непапулярнасці псіханаўтаў выключна ў графічным дызайне, бо гульня, у якой тлумачацца сапраўды псіхічныя хваробы і метады іх лячэння, пры гэтым у выглядзе платформера, ну, як не зацікавіцца. Ну, мне падабаецца ідэя псіханаўтаў, яна выглядае даволі цікавай. Зноў жа, я проста да яе не дабраўся. Я такі, ну, трохі пазней. Яна ёсць у маім лонг-лісце, першы і другі псіханаўты, і вось аніяк не дабраўся. Так, выйдзем назад. Гэта я літаральна з таго, што як звычайна не магу спыніцца, трэба праверыць усё. Так, бэкстейдж тут нічога не будзе хутчэй за ўсё. Таму што тут нічога не павінна быць. Ну, зноў жа. Нічога карыснага. Давайте тады паспрабуем праз галоўны выхад. Хутчэй за ўсё нас туды не пусцяць. Ну, нас не пусцяць. Тут відавочна нас не пусцяць. Тут вада паўсюль і закінута.
Тады я быў на правільным шляху, патрэбна было прайсці, ну так, я адразу пайшоў туды, куды патрэбна. Дор, дзверы. Мо ён штосьці, пра штосьці, прысутнасці патрапляе кудысьці ва ўмоўны наш сусвет. Ён не добры і не злы, ні за святло, ні за цемру, нейтральны, гэта толькі па імені спекуляцыя. А у яго ёсць яшчэ адзін нюанс. Ну, ты маеш рацыю, таму што шоу называецца In Between, усярэдзіне, з містэрам Дор. Разумееш, па тыпу. Шоу называецца У месцы паміж, з містэрам Дзверы. Вось такая вось цікавая штука. То бок ён якраз такі, ён хутчэй за ўсё як праваднік такі, але, ну, як бы, якая можа быць, ну, ён праваднік, але чаму ён не задаволен, чым разлаваў Вейк яго? Псіханаўты выглядаюць дзіцячымі. Там я чуў, што там канкрэтна пра, ну, калі на паверхні глядзець, то можна не задумваючыся падумаць, што яна дзіцячая. Але хоць трошкі глыбей у гульню лезеш, і там пра тое, як, не ведаю, там пра, ну, некая жэсць такая. Ну, не жэсць, а просто напружваючых такіх момантаў ёсць. Там ёсць нейкая сцэна з, па тыпу, дом сіроткамі, карацей, спалены, нешта такое. Я чуў. Ну, In Between паміж, ну, увогуле, па тыпу, месца паміж чымсьці. Там літаральна пра чалавечы розум. Так. То бок, ну, вы у псіханаўтах вы трапляеце ў розумы розных, ну, людзей. Мы тут уже былі. Ліхтарик мне патрэбны, так, хутчэй за ўсё. Так, мне патрэбны ліхтарик. Давай. Канец часткі? Чаму такі нечаканы канец часткі? Чаму такі абрэз частцы? Это вельмі дзіўны абрэз часткі. Тут літаральна нічога амаль не адбылося. Мы паразмаўлялі з містэрам Дор, ён быў разлаваны, паразмаўлялі з прыбіральшчыкам, і ён сказаў нам, што мы Том, той чэл, які рабіў кіно. Это вельмі нечакана. Давайте працяг. Певно, поки довго эта сцена. Ну, я могу пайсці отсюда. Ось, яно скончылася. Мы зараз можам захавацца і пераключыцца на сагу. Блин. Думаць, што мы будзем рабіць? Просто ёсць магчымасць зараз, і наступная невядома калі, так? Рэальнасць. Мы можам адправіцца за сагу, але я жадаў вельмі даведацца, што будзе з вежай далей. То бок, як напіша гісторыю Алан далей. Што мне з гэтым рабіць-то? Ладно, давайте за Алана. Давайте гэты кавалак яшчэ за Алана да моманта, калі ён трапіць у Парламент Тауэр. Яшчэ одно забойство, якое ён паспрабуе пабачыць.
To get to Parliament Tower, I needed to find a murder site. Zane would know where to find one. Зейну зараз потелефонуємо знову, і він може підказати нам, де наступне місце забойства може бути. Почекайте-ка. Я вже чекав, що я відкажу на телефон, як звичайно. Нам знову потрібно в готель. Кольки ж тенів, а? Ви ж не справдні, так? І все. Ви усі не справдні. Можно просто мне пытаться сквозь их пробегать, и ничего не отбудется. Так. Вы настолько несоправдные. И ты так само несоправдно. Ну, вся теневая улада земли собралась. Я навелим подобное. Так, готель. Нам потрібно на ліфті Zane's добратися. room 665 was upstairs. The elevator would take me there. Так, на ліфті ми можемо трапити сюди. Я не можу гэтую участку переписати, я не можу гэтую участку переписати уже. І вона так і застанеться з забойством. Поліцейським на місце забойства. Давайте тоді до этого самого справимося. Зейн. Алан Вейк зараз нават і не ўпэўнены, што ён не напісаў Алана Вейка, разумееце? Вось настолькі там было ў відосе, які быў. Алан Вейк сумняваецца ў здольнасцях сваіх. Ён думае, што Алан Вейк это прыдуманы персанаж. Што насамрэч не выключна. Можа быць, увесь час мы гуляем за Тома Зейна, які ляснуўся і напісаў персанажа Алана Вейка. Такая таксама магчыма. Нешта падказвае мне, што Зейн будзе нешчаслівы мяне пабачыць. Таму што Зейн выглядае так же сама, як мы. I'm in control now. The second you try anything, I will shoot you in the head. Scratch wrote return, not me. You're a fucking liar. You'd given up. You stopped writing. You said it was too dangerous, that we didn't deserve to get out. And then he showed up. Scratch. He promised to write. To get me the hell out of here. He was magnificent. A visionary. I mean, it was art. But then, when he finished, he took return and left me behind. It's still here, and so is he. I know I fucked up. But you can still catch him before he gets out, before he gets to your wife. When you get to him, don't hesitate. Kill the bastard for what he did to us. There's a murder site in my cinema where my film Nightless Night is playing. I told you not to try anything. Алан Вейк у выніку забіў Зейна. Я кіно яшчэ праігрываецца. Oh, mercy. Ён яшчэ не памер. Thousands have gone missing beyond the labyrinth of me. When you're lost in your own company.
drama. А з ким ти розмовляєш? 665 було знову. Там ще 65. Fuck? I had a million А, не, почекайте-ка. questions about Zane. Я зрозумів, 665 гэта нумар, яким ён знаходзіцца. Гэта нумар... Так, мы тады не знайшлі 665, таму што ён знаходзіцца тут. Гэта нумар гэтага Зейна. But I had more pressing concerns. Фільм Зейна. Треба трапіць у I кінотэатр. had to find the movie theater Poet Cinema. The next murder site was there. Poet Zane Cinema. created the film in tandem with Return to escape the dark place. Глядзіце, якая справа. Ну, па словах Зейна. Ён у пэўны момант Алан Вейк вырашыў не пісаць нічога. Таму што яго гісторыі, які ён пісаў, прыводзілі да горшых результатаў. Ён вырашыў спыніцца, што нам лепей, ну, па тыпу, што ім лепей застацца проста ў гэтым сусвеце, у гэтай рэальнасці, так? Дарэчы, не памятаю, што гэта і куды вядзе. Вось, што ім лепей застацца ў гэтай рэальнасці, замест таго, каб паспрабаваць збегнуць. І ў гэты момант Алан, ну, з'явіўся, ну, праз некаторы час з'явіўся Скрэч. І як Алан Зейн сказаў, што ён пісаў проста адшму ранейшае. У яго атрымалася цудоўна, ён абяцаў яго дастаць з гэтага сусвета. Але пасля таго, як напісаў, ну, ён напісаў вяртанне, ён знік, ён забраў вяртанне і сышоў. Вось. Але гэта не супадае з тым, што Алан як бы бачыў. Мы бачылі вяртанне ўсё яшчэ ў цёмным месцы. У выніку як бы Алера яго ведае. Зноў жа. Рэальнасці на нерэальнасцях. О, зноў прорываецца. Зноў знік. Алера. За крок да д'ябла. Так, так, яно і ёсць. Ну, зараз зразумела, таму што Зейн дапамагаў Скрэчу. Яны разам працавалі. Зараз трошки зразумела, чаму нумар 665. I could see the searchlight beams of the movie theater on the Ось far там. side of the plaza. Знаходиться кінотеатр. Elder Kings отправляется 1000. Дякую, велике. А хто такі Скрэч? Шорох нейкі. Скрэч гэта не гук. Гэта царапка на тыпу зацёртая на гэтым самым, на лісце паперы. Містер Скрэч гэта той, хто перапісвае гісторыі. Ну, для ідэальнага, разумееце, у чым штука? Вось якраз такі двойственнасць гэтай назвы, што ён адначасова і гук, як Скрэч, як царапка, так? Як і царапіна у выніку, штосьці, што драпае просто. Ну, і ў той жа момант, калі ты, ну, заціраеш манускрипт, ты як бы таксама вось гэтыя царапкі свае пакідаеш, драпалкі гэтыя. Ось. І ў выніку мы і маем містер Драпалка. Ну, вось такое. Крэмзля. Ну, вось, ён як бы ўсё гэта адразу. Ён адначасова і тое, што дзесьці ходзіць уначы, там у цемры шорхаецца. І ў той жа момант гэта замазаныя моманты ў сцэнарыі, які піша Алан Вейк. І хто ён такі? Маё меркаванне зараз, моя галоўная версія. Містер Скрэч раўно Алан Вейк. Просто вось гэта абсалютна ён. І гэта не, скажем так, у крайнім выпадку гэта даведзеная да варыянцтва версія Алана Вейка. То бок ён просто гэтай мыжа і ёсць зараз. Мы гуляем за містера Скрэча і пакрыху едзем дахам. Вось маё меркаванне. Дарэчы, дождж дадаўся, дажджа не было, наколькі памятаю. Ось. А няўжо і на мапе нешта змянілася? Не, на мапе нічога не той, каб змянілася, я бачу тое ж самае, ніякіх новых закрытых лакацый, нічога такога. У нас ёсць одно месца недаследаванае, там слова сілы. Яно можа быць зверху ўвогуле на плазе. Давайте збегаем, слова сілы паглядзім. Але я яго прапусціў. Усё вспомніў, дзе чуў гэтую мянушку. Гэта ж кот з пароды на Том і Джеррі ў Сімпсонах. Ну так, так. Ну, гэта царапіна яшчэ. Ну, Скрэч, гэта шмат, ну, і некалькі сэнсаў. І царапіна, і, ну, драп.
драпалка, і якби шмат чаго адначасова. О, знайшов одразу слово. Слово дапамогі. Слово дапамогі. Что мы можем? Более утешальная, эффективность. Эффективность. Hand flare. Давайте. Гэта памер эфектыўнасці аднаго з прадметаў, якія мы кідаем. Ён і даўжэй будзе гарэць, і ну, мы просто не тое, каб актыўна лечымся, шчыра. Ну, у нас назапасілася ўжо лячэнняў розных, і яшчэ і запасы ляжаць у нашых месцах адпачынку. Нам іх занадта, нам патрэбна лепей паляпшаць тое, што з таго, што ў нас ужо ёсць. А выкарыстоўваць свой ум, гэта мы і займаемся. Ну, з Кэрім гуляем. Так, вы? Ты не зникаешь. Не даешь зникнуть? Не ожидаешь. Ты так само? Не? Ты не сапраўдны. Оп! Ты не зникаешь так само? Вось вы. Давайте, просто зникайте. Ты зникаешь. Ты так само. И ты. Просто тени. Ранее я думал, что яны не адрозніваюцца. Вельмі шмат ліхтарыка згубіў у пачатку. Так, вось ты хутчэй ўсё рэальна, так? Зникайте. Ты так само зникаешь. Вы не сапраўдныя. Вось ты рэальна хутчэй ўсё, так? Не, ты так само нерэальна. Выглядзе так, што сапраўдныя пачвары маюць штосьці ў руках. Не абавязкова. Яны могуць дастаць гэта пасля таго, як я іх прызаву. Вось у гэтага ёсць у руцэ. Ты рэальна? Ты рэальна. Можа быць сапраўды. Трэба прыглядвацца да гэтага. Ну так, я, дарэчы, не бачу пакуль што... Ну, правяраем гэтую тэорыю. На кампу Unreal Tournament адпраўляецца 9500, дзякую вялікі. Так, мы, падаецца, мы большую частку шляху прайшлі да гэтага самага. Тут кантэйнеры ёсць. Дарэчы, блін, у нас чаго-чаго, а ресурсаў у нас занадта. Адразу ж зачыненыя дзверы. Якая ж ачмурэнная рэч, якую я ўзяў. Вось гэта адзнака ўсіх карысных месцаў. Без неабходнасці даследаваць мы ўжо адразу ведаем, што дзе. Ліхтара засталося ўсяго нічога. Ніякага кіравання, ніякіх словаў, ніякага кантролю. Гэта пра, ну, мыйка, па тыпу. Не кіруйце па тыпу старном, але тут кіраванне можна ў гэтым. Зноў жа ніякага кантролю. Так. Калі глядзець, то ва ўсіх іх няма нічога ў руках. Гэта ўсё бяспечна. Вось у гэтага няма нічога ў руцэ, і лічым яго несапраўдным. Ён несапраўдны, і ў гэтага ў руцэ нічога няма. Сапраўды, сапраўды. У гэтага штосьці ёсць. Таго чаго няма, так гэта ліхтара ў мяне.
Єсть. Нічого нема. Може, все ж таки варта. Блін, я не додумався. Треба ж постріляти з гэтых самих наших флеєрів. Ми їх. У нас їх занадто шмат. Нам потрібно некалькі тижнів, де кожен день п'ятниця. Ти думаєш, каб розкидати топ увесь? Ні, топ зараз виглядає здоровим. Вельми здоровим. Ну, в сенсі, що усякого достатково. Нема такого, що у нас заскокує вельми далеко нейкий лідер, альбо, ну, нешта було увогуле немагчыма там перабіць. То бок, усё выглядае здоровеньким. Нормально. Блин. Чат зник. Нам, до речі, ўжо так-то бы і скончваць бы по крыху патрэбна было бы. Будзе батарэйка з-за таго, што у мяне зараз проста месца ў інвентары няма. Адзінае, што можа сюды трапіць, гэта батарэйка. Але батарэйку у мяне зараз дзве. Я бантажыць. Давайте вось што зраблю. Я выкарыстаю одну батарэйку. І зараз ён павінен даць мне батарэйкі. Не халеры. Ах, шкада. Ну ладно. Не вельмі і хацелася. Трошки гемблінга было. Ось он, кинотеатр. Давайте... Я думаю, я еще могу спокойно посидеть 10, 20, 30 хвилинок. Час у меня есть. Но уже я не... У меня никакой проблемы нема зараз. Почекайте-ка. Не, мне одну речь потрібно проверить перед тим, як протягнуть. Вельми важную. Зараз проверю, і тоді ми поглядимо, чи можу я протягнути ще на півгодинки. Ні. Не розумію. Так, чекайте-ка. Угу. Я тижні переплутав. Не, сьогодні все нормально. Окей, добре, тоді протягуємо. Спокійно протягуємо, мені нема за що клопотитися. Это повинна бути середа на наступному тижні, у мене там справа є. Так, покуль не буду використовувати, контейнер не відчиняю. До речі, а чому я перевіряю гэтае месца? У мяне ж ёсць усё на мапе. Навошта? Ёсць кропка інтарэсу, там вось куце. І вось да яе давайте і пойдзем. Жыў калісьці пісьменнік з імем Алан Вейк. Жонку ў возеры выратаваць ён didn't make. Ляск набояў аб цені па Нью-Йорку Дінчаў ашалелы пісьменнік раман свой пісаў. Дінчаў, выбачаюся, Дінчаў, я зламаў верш толькі тым, што сказаў Динчел, потому что я за этим словом мало знакомый. Так, почекайте, тут можно пройти. А как тут пройти? Як мне туди трапить? Там есть кропка интересу, я ожидаю поглядеть. Ну вы... Не, почекайте, как это мыка. Блин, что я зробил? Мне чогось не хапало, каб трапіць. Што табе не хапало? У сэнсе табе не хапало. Рэха. Добра. А чаму рэха адназначна? Вось оно. Адно звонку. Вось і цемра. Something kept me going. A broken man. No hope, no prospects, no love. Too stubborn to die. Like a cockroach with a misguided sense of honor and justice in a city where there can never be justice. Jeszcze jedno recha. Gdzie ono? Gdzieś тут. Яно odznaczone.
Я навіть і близько не бачу ніякого реха. О. Ці ні. Нічого у руце нема. Ён не сапраўдны, правильно? Гэтага так само нічого нема, і у таго нічого нема. О, чакайце-ка! У гэтага нічога не было. Лёгка. І месца сэкономілі нарэшце. Припаси. Тільки батареїк нема. А мені батарейки більше за все потрібно. Буховка, добра. Можна по лестниці забратися, так? Ось так ми у кінотеатрі трапимо. Зараз реха має сенс. Say God made us in his image. Just like us, he is an uncaring, cruel son of a bitch. Having made it in heaven, he doesn't want us there, dirtying up all that nice white upholstery. And he doesn't want to reach down to help us. He gets his kicks just binge watching us struggling, hurting, killing, dying, screwing it up again and again, lazily stirring it up when things threaten to get too placid. This city is only here to satisfy his sick, voyeuristic pleasure. Чекайте, я не дослухав його, і воно не залічилося, блін. Я разлічив, що я можу пойти далі і послухати його, тому що, ну, він у своїм стилі, короче, Макс Пейн розказує. Добре, слухаємо до кінця. Just like us, he is an uncaring, cruel son of a bitch. Having made it in heaven, he doesn't want us there, dirtying up all that nice white upholstery. And he doesn't want to reach down to help us. He gets his kicks just binge watching us struggling, hurting, killing, dying, screwing it up again and again, lazily stirring it up when things threaten to get too placid. This city is only here to satisfy his sick, voyeuristic pleasure. З квітком нас же пустять, правильно? Квіточок у мене тут. Добре. Зараз нас пустили в кінотеатр. Повинні показувати кіно. До речі, що там за кіно? Let's go, момент. Кошмар. Трапили у чихаючу реальність. Так, я ждав у кіно паглядзець. Nightless Night. Гэта кіно Томаса Зейна. І ёсць яшчэ Йотон-Йо. Я вось не разумею, Йотон-Йо гэта якраз такі Nightless Night по типу ноч без ночи. Лобби, новая сцена. А натхнение есть?
Бо мне падаецца, у мяне няма ніякага натхнення для таго, каб змяніць гэтае месца, так? I needed a new draft of the story. One that would get me ahead of Scratch. Дарэчы, наконт пераклада. У нас застаюцца апошнія праўкі і думаю, на гэтым тыдні можа ў канцы будзе новая версія перакладу. Там ёсць яшчэ купа дыялогаў і туды жа пайдуць партрэты, перакладзеныя абнаўлёныя партрэты. Так што у нас таксама ёсць прагрэс. Я ўсё забываюся пра гэта сказаць, але дзялюся зараз, калі памятаю. Вось цемра там. Я магу там ўзяць. Дарэчы, у нас ёсць мапа? У нас жа няма мапы кінотэатра. Так, а где ее взять? Дайте мне мапу кинотеатра, коли ласка. Потрібна допомога. Культ слова. Зону кінотеатр. Калі сапраўдны Нью-Йорк хоць трохі нагадвае вось гэта, нахрен Нью-Йорк. Оп. Полтергейст. У скринце. Глядите. Ладно, уже не рухается. Блин. Речі, які не можуть трапить. Просто у нас места навіть і близько до їх нема. Ладно, давайте тоді заберемо гэта рэха. У ідеалі знайсці мапу. Мапа гэта вельмі круто. Так. Слово силы. Чекайте-ка. Де оно? Вось там. І вось там. Так, рэха забрать. Не забудь. I felt like I'd been on this case looking for the cult of the word for a lifetime or more. The only case I'd ever been on. They would surface from the dark with their depraved acts of violence and fade back into the night, leaving behind bloody crime scenes and clues heavy with obscure meanings that led nowhere. Arriving at the cinema, I felt a monumental, terrifying revelation trembling before me, ready to open its jaws and swallow me whole. This place had significance to the cult. There was something to use there. Це місце було важне для культа слова. О! Слово силы новое. Слово управления. Максимальное здоровье у нас уже 50%. Восстанавливая нам слово, коли мы здоровье, коли мы слово выкарыстоўваем. Вось гэта лепей. У нас усё менш словаў, якія мы можем знайсці, іх навокал усё не тое, каб шмат. Максимальный запас здоровья, коли мы вяртаемся ў бяспечнае месца, 30% восстанавливается. Давайте павялічым гэта. Будем больш здароўя сабе атрымліваць. А Нью-Йорк вельмі асаблівы горад, але брудны вельмі. Ну, вось я неяк... Ну, я не ведаю, як... Калі чуеш гісторыі пра... Калі я чую гісторыі ад амерыканцаў пра амерыканцаў, ну, я такі, я не вельмі натхнённы Амерыкай. За кіно дзякуй, а вось, як бы, жыць я бы там не стаў. Але потым, калі ты чуеш ад тых же самых людзей, што наколькі ім дрэнна ў Нью-Йорку, я такі, не, нахрен. Ну, тут, напрыклад, хтось там, не ведаю, з іншага горада, якога прыехаў у Нью-Йорк. Я такі, Нью-Йорк, мне падаецца, зусім не для мяне горад. Зусім. Так, у нас ёсць адзнакі, у нас ёсць лобі, добра. Вось там месца адпачынку ёсць. Вось тут. Did I stop writing at some point? I can't stop. There's too much at stake.
І вось мы самі, ну, на гэтых запісах, гэта мы спрабуем спыніцца, ну, як бы, Алан Вейк спрабуе спыніцца пісаць, ён жадае спыніцца. Але зараз Алан Вейк не згодны. Вось глядзіце, Алан у пэўны момант сказаў, што я не буду пісаць. Ну, па тыпу, хопіць. І гэта тое, што сказаў Зейн. Па тыпу, Алан Вейк адмовіўся пісаць. Але містер Скрэч гэта якраз такі той, хто жадаў працягнуць пісаць. І вось зараз мы, якраз такі Алан Вейк, жадаем працягнуць пісаць, таму што мы, ну, гэта вельмі важна. У выніку гэта мы зараз у цыкле гэтым знаходзімся. Атрымліваецца, вось зараз пакрыху Алан Вейк гэта вар'яцее пакрыху і становіцца містерам Скрэчам. Мы літаральна назіраем гэта ў працэсе. Ён прыйдзе потым да Зейна, будзе патрабаваць ад яго, ну, ён здыме фільм. Ён разумее, навошта яму гэта патрэбна. Мы гэта хутчэй за ўсё ў прамым эфіры назіраем. Чагосьці не хапае. У сэнсе, чагосьці не хапае. Чаго тут можна не хапаць, калі тут нічога няма? Там што, па тыпу маецца на ўвазе праз туалет неяк патрэбна? Неяк, я не разумею. Не гэта ждаю, батарэйкі. Гамахі вельмі непрыемная, калі жывеш, і гэта амаль ты ніколі не бачыш сонца. Ну, вось такое. Ну, так, я не думаю, што я ўвогуле... Ну, я гарадскі чалавек, але гэта занадта для мяне. Так. І тут выхаду няма. Я не разумею. Яшчэ паказваецца, быццам бы тут слова «сілы» ёсць. Ага. Тарань тут ёсць. Слово «дзеяння». Так, складанне ворагам заўважыць. Наносім пашкоджанне ворагам паблізу. Давайте больш пашкоджанняў. Якія паблізу. Далей будзем гэта прабіваць. А куды выхад-то? Я зразумеў. Блин, мне ж патрэбна перапісаць гэтае месца лобі. Я нешта... Галоўная падзея была забойства. Патрэбна да яго дабрацца. Это было месца культа. Яны нават не хавалі яго. Так. Напад тут адбыўся і далей кроў пайшла. Так. Не прайсці. Толькі про... І тут же ж не прайсці. Хтось забарыкадыраваўся ў пакоі. Добра. Мы можам неяк абысці, мне падаецца, так? Праз туалет? Не, можа праз верх. Не, пачакайце, тут няма нічога. Окей. А куды? Хтосьці забарыкадыраваўся. Ну я ж не магу тут, гэта не прастрэліць, яна занадта тоўстая. А ці я магу пралезці тады? Я магу неяк вось зараз перапісаць, напрыклад, месца? Опа, чакайце. Добра, я павінен сюды трапіць, і тады толькі... Чакайце, я тады магу проста прайсці далей. Це ж не праблема. Тут увесь час гэтыя дзверы былі? Я не заўважыў? Мы ўсё яшчэ ў лобі, ўсё яшчэ можам гэта перапісаць усё. Ага, і тут ні халеры няма. Давайте перапісваем месца. І вось натхненне яшчэ одно. It was an initiation ceremony, or so we made our new members believe. Two of New York's finest.
They had performed endless favors to earn their place among us. We had something special waiting for them. And something very special for you, Alex Casey. Who's your leader? Alan Wake? Scratch? Zane? Give me a name! You will meet him soon enough. There was no end to the corruption. It fit the genre, so I'd use it. Нейкія важныя два чалавекі ў горадзе, яны таксама жадалі прыяднацца да культа, яны падрыхтавалі для них нешта асаблівае, яны падманулі іх, яны сказалі ім, што яны якраз такі будуць даданыя ў культа, але насамрэч гэта было няпраўда. У культа слова ёсць яшчэ нешта. Давайте. Ой. Так. Перапішем гэты момант. Якія гарады, як каму падабаюцца? Я вось не ведаю, у мяне, ведаеце, без розніцы якога памера горад, галоўнае, каб яго, ну, ведаеце, базава па тыпу было з медыцынай, там і транспартам было нармальна. Дастаткова чысты і у ідэале, каб былі прыгожыя месцы, якія можна наведаць. Ну, вось такое. Я не ведаю, мне такім чынам пад гэтую тлумачэнне даволі шмат гарадоў падыходзіць. Але некаторыя крупныя, занадта крупныя гарады не. Занадта галосна, занадта шумна, не падабаецца. Але пры гэтым занадта маленькі і ўжо проста нават ну, простых рэчаў па тыпу складаней знайсці штосьці. Ну, вось такое. Дзесьці ў сярэдзіне, карацей, мой прыемны варыянт. І для мяне, я не думаю, што для мяне ёсць па тыпу ідэальны горад. Ёсць крутыя горады, якія прыемна наведаць, напрыклад, Прага. Ну, вось ачмарэнейшы горад. Для наведвання, можа быць, для жыцця. Не ўпэўнены, што для жыцця вельмі зручны горад. Не ўпэўнены ў гэтым. Так. Вось гэтыя людзі, для якіх яны штосьці падрыхтавалі. Рытуал. Хутчэй за ўсё яны падрыхтавалі для іх. Але гэта не прасоўвае. Вось праход адчыніўся, добра. Так, захаваемся. Андора Лавелла. Ніколі не чуў. Тэатральная заля. Ну, карацей. Так. А што, калі цёмны варыянт? Ты ж без зброі. Ты без зброі. Оп! Паспрабаваў цёмны варыянт. Але гэта значна не змяняе сітуацыю. Ён усё яшчэ застаецца такім жа. Кантэйнер ёсць адзінае што. Блін, колькі ж мне за гэтых зарадаў даюць? Я не ведаю, куды мне іх падзець усе. Байнасці Skylines. Неблага. Перапісваем гэты залю. Давайте просто на культ пакуль. Ты не запраўдны. І кіно просто так і не пачынаецца. Тут ні халеры няма ў выніку, але на сцэну можна выйсці. Не сапраўднае.
To film freaks, he was a mythic auteur in the art house cinema. A rising star coming to America from Finland. But he only created one film, Tom the Poet, before he went missing, mirroring the vanishing of the main character in the movie, played by himself. The biggest mystery was around his lost film, an early work made in Finland, Nightless Night, rumored to have mystic properties. Some claimed it was a snuff film, that the ritual murder in the film was an actual murder. There were no known surviving copies, but the cult chased it as if it were their unholy grail. Just like Wake's books were. Том Зейн зараз випливає на поверхню як альтернатива Алана Вейка, вельмі падобныя гісторыі. Томас Зейн, адзінае кіно, якое ён зняў, як было вядомае, гэта Том Паэт, то бок якраз такі пра якога казалася ў першай частцы Алана Вейка, пра яго як бы гаворка. І пасля гэтага ён, Том Зейн, знік абсалютна, кудысьці падзеўся. І атрымліваецца, што як бы ён зрабіў фільм Том the Poet, Том Паэт, пасля чаго знік, але ёсць яшчэ нейкае кіно, якое мы зараз хутчэй ўсё будзем шукаць, Nightless Night, бязночная ноч. І ходзяць чуткі, што гэта сна-фільм, у якім рытуальнае забойства насамрэч было сапраўдным забойствам. Ну, а не просто фікцыяй. Вось такая справа. І атрымліваецца, калі Томас Зейн напісаў аб сабе гісторыю аб тым, як Том нейкі у выніку знік, і сам пасля гэтага знік, можа быць, гэта ён якраз такі частка гэтай, ну ўжо, цёмная прысутнасць апынуўся ў цёмным месцы і не змог выбрацца, і вось зараз ён з намі тут. Які, дарэчы, адзін і той жа актор, як і Алан Вейк, літаральна твар Алана Вейка ён бачыць у Томасе Зейне. Так, давайце-ка вось гэтыя нейкія... Ага, гэта былі паліцейскія якраз такі з папярэдняга месца. Яны збіраліся далучыцца да культа. І вось для іх яны падрыхтавалі нейкі рытуал, які хутчэй за ўсё вельмі дрэнна для іх скончыўся. Ну, як бачна, так. Што у нас тут? Не халера, насамрэч. Чакайце, штосьці ёсць. Мне адзначана. Вось тут. Тут ёсць. Рэха я бачу. Рэха у верхняй частцы. Вось там. Давайте паглядзім. Два стула на які. Я бы мой выбор сысці адсюль. І вось оно атрымліваецца у кабіну гэтага того, хто кіруе кіно. The cops had gotten their 15 minutes of Значки є. fame with the cult, and it had been a scream. They were the murder victims. Зато ми знайшли наш The значок. projection booth somehow. Не месца. Лера, пустите меня. Як туди трапіць? Іншыя варыянты не падыйдуць, бо гэта занадта далёка, мне падаецца. Ну, ад месца, якое я магу рэальна змяняць. Можа быць, цёмны варыянт гэтага месца. Па выглядзе ні халера не змянілася. Як мне туды трапіць? Вже ўсё абысці на патрэбна. Нава 2, двойчы супердорка. Ну, вельмі зручненько. При ожидании можем быть одним полицейским, потом другим полицейским. Одночасово и Гарри, и Ким Куцараги. Так, а что мне, як мне тогда трапить туда вверх? Ну не існує ж такої версії, в якої я можу туди трапити, правильно?
Я правильно зрозумів? Знову ж, культ слова, давайте на його переключимося. The scene changed with the story. Так. Оп. La La Land, you. Following your master into La La Land. A sad bunch of clowns in funny masks and hoods, pretending to be a secret society. Maybe it is you who's playing a role, Mr. Casey. A role carefully laid out for you. A puppet blindly performing the ritual steps for the glory of the cult. Huh? What the fuck have you been smoking? Nightless Night. A clip of the lost film survived. You will see, Mr. Casey. In the Nightless Night, you will finally see. Что ж там у Fineless Night Night? was Zane's film. Nightless Night. It played a role in this story. Ну, давайте. Давайте поглядим версию этого Nightless Night. А там Кейси есть. What is this? Zane was in the clip holding my lamp. Was he playing me in his film? Zane's lamp on the screen had no light. I could transfer the light in my lamp to his. Давайте дадим ему світло. Але чому? Ладно. The light of the lamp shone out of the screen and revealed the door. Окей. О, блин. Тут реально потрапили. Холера. Это сапраўдны ўжо. У кіно быў Алекс Кейсі. Пры гэтым там быў калодзеж, у якім мы бачылі яшчэ паліцэйскіх, яны вылазілі з гэтага калодзежа. Гэта калодзеж у каля Брайт Фолз. У якім я кажуць, што ну, там серійныя забойцы скидывалі трупы. І вось ён стаяў каля яго, і мы зараз перадалі, блин, цікава. Окей. Вельмі цікава, ні халера не зразумела. До речі, ми зараз настралялися трошки і трошки визволили собі місце. Так, ми так вийдемо, а вийдемо ми куди? Ми можемо заховатися десь, вольня? Було б неблаго заховатися вже, поки не скончувати, бо вельми поздно. О. Добре, давайте заховуватися, буду передавати вас далі. У нас сёння серада, а гэта значыць, што у нас галасаванне на пятніцу будзе заўтра у канцы стрима, ну, дзесьці ў сярэдзіне ўжо. Вось, побачымся заўтра, я зараз далей перадам. Так, кто у нас ёсць? Кто у нас ёсць? Twitch. Глядзім. А я нікога і не бачу. Вось так. Добренько тады. Давайте тады коротко, перед тым ўжо, раз такая справа, коротко падсумую, што у нас у мяне як справы. Ну, мы зараз займаемся, пераклад дыскаізм ідзе прагрэсуе, мы закінем новую версію, хутчэй за ўсё, ў канцы да гэтага тыдня, паглядзім, як там. Хацелася б закінуць трошки больш дыялогаў, і парачка з іх, ну, я літаральна там один крок і дарабіць. Вось, вельмі хацелася б. Што яшчэ ў нас? Так, гэта ёсць. Стрым па котлетках, дарэчы, даўно пра яго не згадваў. Павольна вельмі ідзе, я ўсё не заняўся тэхнічнай часткай, просто часу не хапае на гэта, але я ўсё яшчэ, ён нікуды не падзеўся, ён ўсё яшчэ існуе. Вось, так што пра яго не забываюся, ён існуе. Што яшчэ? У нас яшчэ штосьці было. Агучка. Серыял «Самурай Чамплу» ўжо амаль гатовы. Мае рэплікі там ужо падскончыліся, тыдзень таму яшчэ прыкладна. Не, менш. Яшчэ быў момант паліравання, і ў выніку засталіся некалькі чалавек яшчэ запісаць і дашліфаваць. І у нас, у прынцыпе, «Самурай Чамплу», таксама серыял, агучка таксама амаль гатовая. Вось.
Я, магчыма, штосьці яшчэ забыўся, пра што вам распавесці. На працягу Алана Вейка я неяк не вельмі пераключаюся на гэта, таму што вельмі сам у гісторыі паглыблены і таму забываюся. Самурай Чамплу будзе беларускай, шмат людзей удзельнічае, 20 чалавек прыкладна ў агучцы, і ён больш за той, ён як бы гатовы. Ён ужо замантаваны дзесьці, ідзе як бы змантаваны збольшага амаль усе эпізоды. То бок гэта лепей Мармоля пытаць, я не кірую гэтым праектам, я толькі ўдзельнічаю ім. Вось, калі пабачыце ў чаце Мармоля, то можете ў яго пытаць. Ён час часу з'яўляецца на стрымах. І у гэтым самым, карацей, ёсць... Так, атрымліваецца, я наколькі памятаю, калі я апошні раз глядзеў, змантавана было 20 эпізодаў. Усяго 26 эпізодаў у серыяле, некаторыя з іх там трошкі перамантаваць было патрэбна, таму што прапусцілі некалькі рэплік. Вось, таму ён амаль гатовы і як бы ўжо вось-вось дзесьці, я не ведаю дакладна колькі часу, але Мармоль актыўна якраз такі дарабляе яго, дамантоўвае, дасводзіць гук, дзе патрэбна дазвесці. Вось, шмат людзей, шмат па-рознаму запісаных трохі трэкаў, таму там шмат даволі працы, але вы можете паглядзець, у Мармоле ўжо была праца от таксі агучана. Там ён літаральна ў 2 чалавекі, 3 максімум агучваў. Ёсць нюансы. Так, давайте я от таксі напишу. Вам, калі цікава, на Кінакіпе ёсць таксама. От таксі ў адное слово на Кінакіпе можна паглядзець. Адзінае, што мне ёсць прэтэнзія да гэтага от таксі, гэта, тое, што і гэта будзе выпраўлена ў Самурай Чамплу. Трошкі гук там, калі вы не ў якасных навушніках сядзіце, а просто з планшета там глядзіце, то гук там трошкі наслаиваецца з гукам, не прыніжаны дастаткова гук у самім серыяле. Але серыял ачмурэны я паглядзеў з вялікім задавальненнем, і гук там ачмурэна зроблены, але, на жаль, ён звадзіўся пад вельмі файныя навушнікі, без уліка простых нейкіх прылад. Вось, таму я сам яго даглядаў ужо ў навушніках у сваіх, не проста на планшеце дзесьці пакуль абедаў. Вось, рэкамендую. Так, я ўпэўнены, што я штосьці забыў, бо ўсяго мелкага раблю, а гэта самае распавядаць вам забываюся, бо Алан Вейк неяк зацягвае. Я вельмі паглыбляюся ў гісторыю ў Алане Вейке, не дзелюся з вамі навінамі, трэба часцей гэта рабіць, не забывацца. Добренька, на гэтым я вас пакідаю. Добрага вам дня, пабачымся мы з вамі заўтра. У нас будзе канец галасавання, вырашым, во што мы будзем гуляць у пятніцу. І да пабачэння.